Добрый дзень. Вітаю ўсіх. Сёння гуляем у Blueprints. Працягваем яго. Усё яшчэ спрабуем яго дабіць. На папярэднім стрыме мы зрабілі... Да што ж такое з голасам яшчэ? Не прагаварыўся з раніцы. Яшчэ спрабуем прабіцца скрозь гульню. Гульня ідзе як бы і добра, але ў той жа момант даволі дзіўна. Кожны раз, калі я думаю, што мы робім крок наперад, я думаю, што ў мяне ёсць пэўнае чаканне ад маіх дзеянняў. Насамрэч гэта адкрывае яшчэ адзін нейкі пазл, так? Вось. У нас зараз ёсць некалькі штук новых. Бачыце, басейн, напрыклад. Басейн, фонтан, напрыклад, пусты. Гэта як апынулася вельмі важная штука. Я думаў, што фонтан будзе проста фонтан. О, пачакайце-ка, ліст. Я ж зрабіў экзамен. У гульні раптоўна вызначылася, што ёсць экзамен па гульне, які патрэбна выканаць. Вось результаты экзамена, давайте-ка пачытаем. Як жа мы прайшлі? Колеры 100%, матэматыка 100%, навука 83%, гэта я там памыліўся у адным. Геаграфія 100%, мастацтва 25%. Окей. Гісторыя 33%, алгебра 29%. Алгебра гэта я не ведаю там асаблівасці. Я ўсё яшчэ не разумею, што адзін сімбаль значыць. Веды эрайскай мовы 50%. Дэталяў не будзе, так? Ну, добра. Мне бы добра было бы тады рабіць скріншотікі ўсіх пытанняў, і што я адказваў, і з гэтага рабіць высновы. Окей. Цікава, навошта тады экзамен? Я проста разлічваў, што, мне хоць штосьці будзе за гэта. Завалілі мы экзамен? Насамрэч не. Мы частку зрабілі, вось, результаты экзамена. Мы зрабілі колеры на 100%, матэматыку на 100%, геаграфію на 100%, навуку мы там запаролі одно пытанне. Я паспяшаўся і жадаў пераключыць потым. Гісторыю, я нават не чытаў кнігу па гісторыі, можа зараз патрэбна яе будзе прачытаць. Мастацтва... Не памятаю там, якія пытанні былі па мастацтву, і было вельмі нечакана ўвогуле, быў не гатовы трошкі да мастацтва там. Мову ірайскую таксама я не чытаў, а алгебру я не ведаю аднаго прыклада, я не ведаю, што там за шарык значыць і палоскі яго. Вось, я тупа не ведаю адной штукі, і таму экзамен, у прынцыпе, без гэтага я як бы не адолею. Калі я магу начытаць гэты самы, як ён называецца, калі я магу прачытаць гісторыю і па мастацтву выправіць проста свае памылкі, то вось гэты момант я не вырашу аніяк. Дарэчы, колькі мне грошай? У мяне на старце 50 грошай, а мы ў папярэдні дзень яшчэ і замарозілі свой аккаунт, і ў выніку у нас 74 гема і 71 залаты на самым пачатку. Так, давайте адразу пачнём з гэтых самых, з прадметаў. У мяне ёсць хранограф, маска для сна і компас мне прыехаў. Цудоўна. Так, будзе набор батареек. І можам яшчэ і змяняць рэдкасць некаторых пакояў. У выніку, у мяне ёсць некалькі штук, якія я бы унізу... Давайте так. Агульна апішам коротка, што мы можам зрабіць, і пазлы, якія плюс-мінус, скажем так, мне падаецца важны, якія мяне могуць прасунуць. І ёсць пазл на шахі, які я вырашаю ўжо 3-4 стрымы, 5 стрымоў, не ведаю, вельмі даўно я яго вырашаю. Мне не шчасціць з пакоямі, не выпадаюць патрэбныя пакоі, мне яны вельмі патрэбны. Вось, мне патрэбны пакой каралевы і, з каралевай, з фігурай каралевы. Не, мне патрэбны пакой з фігурай караля, і тады ў мяне ёсць шанец, што я зраблю гэта. Вось, на жаль, мне ў апошнім часам пакой каралевы ўвогуле не падаў. Мне за апошнія, не ведаю, колькі разоў не падаў гэты пакой, але калі ён падаў, гэта ўжо быў канец і завал увогуле ўсяго. Вось. Вельмі складана гэта будзе прайсці так. Я не ўпэўнены, што я магу з гэтым зрабіць. Дарэчы, давайте рэдкасць паглядзім, можа. Трэба ахвяру прынесці. Можа быць. Дык вось. І яшчэ ёсць шлях уніз. Вось я не збіраюся ўніз ісці дакладна, таму што я не жадаю свае крокі губляць. Я пакіну тут. Унізе знаходзіцца пакой, уваход у падвал. І ключ ад падвала, адзін ключ ад падвала мы ўжо выкарысталі. Другога ў нас няма.
Калі мы знойдзем другі ключ ад падвала, у нас раптоўна адчыніцца праход у падвале, і там можна шмат чаго нарабіць. Вось. І, на жаль, гэта не наш варыянт пакуль. Пакой адпачынку альбо пошта на наступны дзень. Пакой адпачынку можна атрымаць сабе картку на наступны забег, што моцна. Плюс мы атрымаем ключы. Для пачатку дня гэта вельмі моцны пакой. Плюс ён каля ўвахода. Возьмем яго і пазл вырашым. Гэта ў нас 16. Дарэчы, калі нам пашчасціць і з'явіцца гэтыя кружочкі, то мы нарэшце зможам увогуле разабрацца, у чым сэнс таго пазла, ну, у чым сэнс алгебры. Таму што тут самае простое разабрацца ў алгебры мясцовай. 5 у квадраце 25 мінус 15, гэта будзе 10. Ёсць. 20. Так, пачакайце-ка. 16 у квадраце. Ё-маё. Зараз пайшоў за калькулятарам. 16 на 16. 256. Пачакайце-ка, як гэта можа быць? 20 мінус... можа быць 20 мінус 16, і мы атрымаем 4, і тады нармальная лічба 16 атрымліваецца. Так, я маю рацыю. 18 мінус 16, гэта будзе гэты самы 2, і у квадраце гэта будзе 4. Дзе яно? Ключ-картка. Няблага. Добра, мне падабаецца. Далей праход. Нам патрэбны і воркшоп, і код-чек. Воркшоп мае высокую верагоднасць выпасть, таму мы яго можам атрымаць. Я молот забяру лепей. Няхай ён будзе тут. Але, ну як забяру? Давайте забяром яго. Сам па сабе молот не той, каб штосьці надзвычайнае. Оп, забралі. Правильно, я ж не тупануў? Забраў. У мяне ёсць батарэйка, у мяне ёсць гэты самы молот. Мне застаецца толькі рычаг, па-мойму, для таго, каб яго палепшыць. У выніку мы атрымаем сабе супермолот, якім можам выбіваць рэчы. Зноў пакой з поштай, які даволі рэдкі, наколькі памятаю. Я магу паглядзець іх рэдкасць зараз? На жаль, не магу. Блін. Мне бы ведаць рэдкасць кожнага з іх. Яно не адзначаецца нідзе, не? Я магу неяк здагадацца аб гэтым па знешняму выгляду. Падаецца, не. Пошту я бы на наступны дзень узяў, бо яна крутая, але вось гэты камісарыянт, ён і не тупік, што нам карысна, і плюс яшчэ мы можам скарыстацца нашай вялікай колькасцю грошай. Вылічальнае шкло забіраем, рыдлёўку забіраем, набор гемаў забіраем, і ўсе гемы, якія засталіся, тут мы таксама забіраем. У выніку у нас 12 гемаў, і ўсё яшчэ 36 залатых. У нас да халеры грошай. Царква. Усё тупікі будзе. Не падабаецца. Давайте возьмем царкву. Мне, ў прынцыпе, не тое, каб шкада зараз грошай. Так, і будзем адчыняць далей праходы. Вельмі моцны пакой на потым. У нас шмат яшчэ гемаў, гэтым добра скарыстацца, каб у нас было больш крокаў на потым. Вібрамолот, ой, ну не, цішэй, мы там зараз молот панаробім. Я думаю, стрыма 18+ ператворыцца, калі мы вібрамолот зробім. Не трэба нам такое. Так. Вежа. Часовая вежа. Чытальня. Чытальня. Нам патрэбны кнігі. Я ўзгадаў, у нас ёсць яшчэ код у кнігах. Код у кнігах. І гэты код у кнігах. Дайце падумаю. Мне патрэбна сабраць дастаткова кніг для гэтага, так? Але кніг у мяне... Мне патрэбны пэўнага колеру кнігі, каб гэта сабраць. Плюс... Ну, блин, я не ведаю. Давайте. У мяне ёсць верагодна, што я тупікі... Вось гэтым я сабе такія тупікі зраблю, але палепшу на заўтра. Блин, я нават не ведаю. І гэта ў мяне яшчэ і компас ёсць, мне што мне не шасціць увогуле. Блин. Просто глядзіце, калі я возьму
Напрыклад, вось гэтыя штукі, так? Я бы вельмі не супраць быў бы вежы, таму што зараз удалы момант, каб вежу ўзяць, так? Пошту таксама добра ўзяць на потым. Праблема якая, што гэта стварае тупікі, а мне яшчэ прайсці вось тут патрэбна. Калі я жадаю з гэтага забега штосьці атрымаць, мне патрэбны тупікі. Але ўсё ж такі паляпшэнне на заўтра, шмат паляпшэнняў на заўтра, гэта таксама добра, ніякай праблемы няма. Давайте возьмем вот так, вось так. Атрымаем сабе пошту на заўтра. І рызыкнем. Калі не атрымаецца, не атрымаецца. Оп, і купон, які ўжо нам не вельмі патрэбны. Нам можа зараз вельмі не пашчасціць. Праход наперад ёсць, шанец яшчэ застаўся. Плюс мы можам паварочваць пакоі і, у прынцыпе, мы выцягнем яшчэ. Нормально. Так, грошыкі. Нам альбо прама, альбо направа. Направа нормально. Вось у нас ёсць. Спальня. У якой мы заробім яшчэ крокаў няблага. Класны пакой. Альбо воркшоп. Мне падаецца, класны пакой лепей. Для паварот. Ну, літаральна для таго, каб прайсці. Гэта першы клас. Ну, мы не збіраемся ў гэты дзень спрабаваць фігакнуць адразу шмат класных пакояў, там можна расслабіцца. All pass. Мы не губляем крокі, калі праходзім паміж двума калідорамі. Калідоры з калідораў, калі падбіраем, мы не губляем нічога. Такія вынікі экзамену былі. Мы даволі няблага, скажем так, там, дзе мы ведалі, мы добра зрабілі. Там, дзе мы не чыталі ні халеры, ну такое сабе. Результаты зараз каля ўвахода, я зрабіў скріншоцікі іх, і калі што мы яшчэ сёння вернемся туды, я пакажу результаты экзамена. У прынцыпе, як бы, магло быць лепей, але у прынцыпе няблага. У прынцыпе, як у жыцці. Так, тут нешта халера нейкая бескарысная. Так, у нас атрымаецца... Давайте вось тут яшчэ возьмем пакой. І неяк управа, каб ён пайшоў. Гэта было бы добра даволі. Не? Давайте калідоры. Альбо перавыцягнуць. Перавыцягнем давайте. Альбо калідоры. Альбо перавыцягнуць. Альбо калідоры. Калідор давайте. Зачынена. У нас няма ключэй увогуле. Таксама зачынена. Дрэнна. Не падабаецца. Дворык, бібліятэка і воркшоп. Бібліятэка. Добры варыянт. Воркшоп таксама. Давайте воркшоп возьму. Хоць і верагоднасць яго высокая. Ужо я зрабіў так, каб яна была высокая. Але ж... О, ідэальна. І мне апошні прадмет, якога не хапала для ўсяго. Давайте молот збяром. Молот, гэты самы і батарэйка. Правильно? Вось гэта. Пауэрхэмер сабралі. Вярнулі сабе назад пауэрхэмер, якога у нас не было. Зараз мы можам яго і пакласці яшчэ ў шафу. Нам бы ў ідэале знайсці адну гэтую самую. Адзін пакой. Блин, карткавая сістэма тут. А ў мяне дрэнныя для вас навіны. Канец у забега. Раптоўна. У нас няма ключэй, у нас няма... А, не, картка ёсць, выбачаюся, ёсць картка ж. Я натрапіў нам. Так, калідор можа... Тут просто без розніцы, калідор хаця бы мае бонусы у нас хоць якія. Калі тут ключ спатрэбіцца, то гэта фініш. Мы ключэй увогуле не знайшлі за сёння. Так, окей. Няхай будзе будуар. Я не ведаю. Давайте будуар будзе. Яблычкі. Бойлерная. Толькі з-за таго, што з яе можна пайсці ў два месца адразу. Толькі з-за гэтага яе возьмем. Няхай будзе верагоднасць таксама высокая. Бойлерная даволі моцны пакой.
Там унізе я не бачу ніякіх месцаў для раскопак. Так. Гарнем у гэты бок. Пакой бяспекі. Добра, мне падабаецца. Таксама няхай будзе высокая верагоднасць. Нам карткавую сістэму, у прынцыпе, ламаць-то не патрэбна. Я не ведаю, навошта я пакой бяспекі ўзяў. Давайте пачнем эксперымент. Раз уж мы можам. Чому бы не, так? Swan Song. Доступ до тэрміналаў, знайсці нашу лабараторыю і актывуем тэрмінал у лабараторыі. Чипы мы, на жаль, не знайшлі. Там пад маёнткам ёсць серверная. У ёй ёсць 3 чипа. Я не бачыў ніводнага. Там один толькі чип устаўлены, і нам яшчэ патрэбна 2. Так, і цікава ўвогуле, што з імі. Таксама вельмі невядомая штука. Перманент... О, перманентлі дадаць 1 золата да нашага алаунса. Гэта вельмі добра. Кожны раз, калі мы праходзім праз security door. Ачмурэнна, давайте. Вось так і зробім. Пачынаем эксперымент. Гэта яшчэ больш нам будзе золата на кожны дзень. Я возьму зараз... яшчэ зменю так, каб больш security гэтых дзвярэй было. Карткавая сістэма, налады. Узровень бяспекі. Высокі. Вось так. Цудоўна. Чым больш карткавых дзвярэй мы знойдзем, тым лепей. Блін, так зачынена. Толькі не кажыце мне, што тут зачынена. Dark Room, давайте яго возьмем, негледзячы на то, што там будзе цёмна. Оп. Затое тут ёсць карткавая сістэма, і гэта актывуе нам эксперымент. Рэдкі нейкі пакой, не ведаю, што за ён. Оп. Толькі не ты, блін, яшчэ больш чырвоных пакояў, так? Я правильно памятаю, што ты робіш? Больш верагоднасць чырвоных пакояў. Ах ты ж, халера. І тут зачынена. Нам настолькі не шчасціць. У нас ніводнага ключа за ўвесь час. Просто 0 ключэй. У нас нават малаток ёсць, каб малатком разбіваць куфары. Мы куфараў не бачылі за ўвесь дзень. І тут зачынена. Слухайце, гэта канец. Вось я, блін, і паначыняўся. Калідоры я праверыў ці не? Там ёсць калідоры ў правым баку, мне падаецца, яны там пазачыненыя ўсе. Ну, калі не, то паскладваем рэчы на заўтра і ўсё, і на гэтым скончым. Так, вось тут і ў калідор. Падаецца, я правяраў, так? Так, зачынена. Зачынена. Ачмурэнна. Вось і канец дня. Раптоўна. Мы нашы, ну, хоць 52, ну, хоць... на одну монетку мы ўвогуле падвысілі. Слабенька, слабенька. Ладно. Слухайте, можа быць, вось гэтая штука нагадвае чыпы, так? Можа быць, у гэтым пакоі ёсць нейкая сакрэтка з гэтымі чыпамі, якую я не заўважыў. І яна вельмі простая і важная. Вось... Ну, не ведаю. Это можа быць просто, ну, по типу упрыгожвання, чаму бы не. Напрыклад, вось гэтае запаліць, і тады адчыніцца вось гэтае, і тут будзе чып. Я не ведаю, можа быць такое. Толькі запальваю гэтую штуку для запальвання, яе ж складана здабыць-то. Так, я пакажу зараз результаты экзамена, каму было цікава. Наши результаты экзамена. На жаль, гэта ўсё, што мы можам даведацца. Мы не можам даведацца, якія канкрэтна мы правільна-неправільна адказалі. Мы, ну, результат D, то бок нізкаваты. Так. Хацелася б, канешне, вышэй, але ўсё ж такі колеры правільна, матэматыка правільна, геаграфія правільна, далей ідзе ўсё складаней. Навука была бы правільна, калі б не спяшаўся. Гісторыю я не чытаў, таму не ведаю. Мастацтва шчыра, я чакаў, што будзе больш, але, ну, зноў жа, там ужо было мала часу. Я быў не гатовы да экзамена.
Алгебра, я не ведаю ключа для рашэння алгебры, таму што мне невядома, што за халера з гэтымі значкамі там круглымі такімі палоскамі. Вось. І ведай эрайскай мовы таксама нізкаватыя, але зноў жа я тады і не разбіраўся ў эрайскай і не запамінаў, як яна чытаецца. Вось. У мяне, дарэчы, ёсць ліст, які можна паспрабаваць, ну, расшыфраваць. Можа быць, давайте гэта і зробім, прачытаем той ліст на эрайскай і будзем ведаць тады, што на ім напісана. Давайте так зробім. Я зараз пастаўлю назад молат, ужо палепшаны. Так, Powerhammer. Хай будзе. Трэба пераправерыць, што я яго рэальна клаў. Так. Пераправяраем, што ну, у нас крокаў дастаткова. Я пераправяраю, можа быць, дзесьці я не заўважыў ключа, але ключэй рэальна не было. Не пашчасціла. Мне проста падаецца, не пашчасціла з ключамі. По адпачынку. Вельмі важна. Ну, добра. Гэта зараз будзе канец дня, але перад тым, як мы пойдзем на канец дня, я возьму, дастану свае анататкі. Гэта скріншоты хутчэй ўжо, таму што у мяне скріншоту проста бясконцая колькасць. Так, вось яны скріншоты. Шукаю ліст, які мы не маглі прачытаць. Зараз, ведаючы мову, мы можам яго прачытаць. Так, знайду ліст, і я вам яго закіну. Так, назву толькі яго. Так. Лісты. Пытанні. Мова вось яна, а ліст сам быў раней. Правильно? Гэта вось на кніжачкі падказкі. Падазроныя людзі і іх узрост. Таксама не вельмі разумею, куды гэта. Так, лісты. Гэта не ты. Вось гэтыя. Мы задзяўбаемся трошкі яго перакладаць. Так, зараз я вам выстаўлю сам ліст і будзем яго разам перакладаць. Выява. Няхай будзе. Скріншотікі. Вось яно на доўгастрыме. Я проста ўжо быў стомлены на тым стрыме, і вось гэта ўжо ліст, які напісаны на невядомай мове, гэта было ўжо занадта. Вось он сам ліст. Я яго справа зверху піхну. А справа знізу я выкладу зараз гэтае самае. Падказку для пераклада. Где яна? Где яно? Где яно? Так, ты. Ёсць. Мы зараз там пераключымся на... Блин. Можа іх у іншым парадку паставіць трохі над лістом. Давайте я яго паставлю. Ось так яно будзе поверх трохі. І давайте ось так. Не вельмі змяшчаецца, можа, давайте выяву менш. Выява, блин, дастаткова вялікая павінна быць. Просто мне яшчэ, я хутчэй ўсё буду карыстацца, можа мне ў двух акенцах адчыніць, бо мне не бачна будзе самому. Вось так, павінна ўсё вмясціцца. Даць-ка момант у мяне паведамлення. Так, паведамленне прыбяру. Так, ёсць. І я сам пераключуся на гэта. Знойдзем. Колькі ж нататак, кабзда. Гэта ўсё скріншотікі. Так. Мова была трошки пазней. Вось яна, мова пайшла. Мова чытаецца вельмі складана. Ну, па тыпу, яе няма... Мы можам толькі здагадвацца аб сэнсе. Мы можам... Трэба вайбіць, карацей, пад эту мову. Першае слова. Орел дайіріс.
Так. Шукаем корань гэты. Орел дай дау. Не. Орел лор я бачу. Колькі у мяне гадзін у гэтай гульне, на жаль, гэты самы Xbox'овская гэтая штука паказвае не як усе нармальныя людзі, а паказвае нейкай дзіўнай халерай. У гульне таймер, па-мойму, паказваў апошні раз, калі я глядзеў 40 гадзін. Я думаў, што гэта гульня на 12-16 гадзін апынулася ні халеры. Вось. І яна залежыць хутчэй за ўсё ад таго, наколькі ты разумны альбо падглядваеш у падказкі. Я не падглядваю увогуле нічога, мае адзіныя падказкі гэта вы. Вось. І у выніку гэта расцягваецца, можа быць, за гэтага ў мяне расцягваецца ў часе. Вось. Напрыклад, той музей я бы не адолеў без вас увогуле ніяк. Той музей занадта брутальны быў. Так, я зараз зразумеў яшчэ, што у нас я спіс гэтых самых пераможцаў закрываю. Я спадзяюся, гэта невялікая праблема. Але не, гэта праблема. Давайте трошки ніжэй пойдзем. Там яшчэ аватарку закрываю. Так, зараз я гэта ўсё ніжэй адпраўлю. Сюды. І выяву таксама ніжэй па прыярытэту. Я не магу хутчэй гэта пералістваць. Выява. Блин, трапила. Нормально. Так. Трэба дашка, як у дэтэктыва з лініямі сувязямі. Так, яна была бы вельмі карысным, таму што ў мяне пакуль нататкі гэта... У мяне ёсць нататкі на гэтым самым, нататнічку, у мяне сшытачак ёсць. І яшчэ вялікая колькасць скриншотаў. Вось скриншоты было бы няблага падвесіць і звязаць па тыпу парадак і тлумачэнні свае меркаванні. Таму што гэта ператвараецца ўжо ў рэальна ў складаную сістэму. Пакуль я яшчэ памятаю, з таго, што я гуляю актыўна ў яе, добра, на потым будзе складанне. Глядзіце, давай я спрабую перакласці гэтую мову, але я нават першае слово Орел да Джирис, так? Няма такога спалучэння. Так. Префіксы. Няма ні ор, ні л. Не, л ёсць. Я. Ор. А может быть это в? Да мяне. Дай. Тады. Дау. Ну там Джей жа. Дай Джи. Ну няма жа. Ну няма. Орел да. Давайте яшчэ префіксы пошукаю. Орел. Ёсць I. Першы. Але ёсць літара Д. РФ такі стаіць перад ёй з сапсаванай фрызурай і вар'яцкім вачыма. Ну, гэта я. Не, мне такое мне вельмі падабаецца гульня. Просто яна трошки зараз не адпавядае маім чаканням па сваёй працягласці. Мне вельмі падабаецца. Гэта вельмі круто. Просто я ўжо трохі стаміўся ад пазлаў. Я бы хацеў штосьці яшчэ парабіць. Але тут той жа момант, жаданне даведацца, што далей, яно пакуль мацней, чым вось гэтая ўжо нарастаючая незадаволенасць. Таму я пабуду гэтым займацца, пакуль, блин, не даб'ю. Да мяне першы... Калі D просто выкінуць літараў, то D атрымліваецца да мяне першы і Ірис ўсё роўна няма. У гэтага слова няма, блин, гэтага самага. G, I, Ир, няма такога. І, блин, просто я не магу перакласці першую нават слова. Давайте паспрабуем наступнае. Наступнае слово у нас, блин, на жаль, я гляджу на свой жа стрым і, блин, я ні халеры не бачу. Яно маленькае просто. Я ліст спрабую на стрыме разгледзець, таму што... ну, што я туплю? Я ж магу два акна адчыніць сабе тут. Гэтае самае. Так, я зараз ліст сабе адчыню яшчэ, каб мне бачна было. Так, першае слово ёсць у мяне, перад вачыма нармальна чытаю, і другое, і далей. Орел дай Джирис, які мы не можам перакласці пакуль, таму што не супадаюць літары. Далей, улельдау, улэлддау.
Ул, няма такой херні. Ну, вось мне вельмі падабаецца. Мы просто дакладна гэта тая мова. Мне падаецца, не яна, патрэбна ведаць яшчэ нейкую. Улел, няма такога. Л нават не пачынаецца далей. Д, дау. А што калі гэта шыфр? Што гэта калі яно чытаецца наадварот, напрыклад? Ну, вось проста ў адваротным парадку. Альбо гэта літар... Слухайце, гэта не яно, гэта не ірайскі. Гэта не гэтая мова. Ульдіора. Можа, гэта шыфр перастаноўкі? Ну, по типу переставленої літери патрэбна по типу як цезарський шрифт гэты. То мне патрэбна ўсё перасунуць на пэўную колькасць літар улева альбо ўправа, і я атрымаю сабе так, атрымаю адказ. І таму што гэта не складваецца. Гэта не ірайскі. Гэта падобна на ірайскі, але не ірайскі. Таму што не складваецца, гэта не перакладаецца ніяк. Лорія. Элдирис. Диора. Блин, я спадзяваўся, што я адразу... Чакайце-ка, а Орис ёсць такое месца? Можа, ўсё ж такі, давайте-ка я геаграфію адчыню. Я зараз Ульдіора яшчэ раз перачытваю. Мэріголь... Не падыходзіць. Это хутчэй за ўсё шрифт. Так, где там геаграфія-то была? Геаграфія пачыналася... Гісторыю, дарэчы, неплохо было бы пачытаць. Але гісторыя патрэбна літаральна для гэтага самага. Для аднаго экзамену, мне падаецца. Так. Так, дайте-ка мне момент, я, блин, праз гэта пашукаю лепей просто. Ужо занадта гэтых так становіцца, іх просто да халеры. Па-па-па-па-пам. Пум-пум-пум-пум-пум. Блин, я згубіў. Як жа шмат усяго. Вы просто сабе уявіць не можаце, гэта жэсць. Так. Я ўжо згубіўся, што я шукаў. Так, я шукаў гэтую самую геаграфію, так? А геаграфія у нас была каля кніг. О, знайшоў. Я ведаю, куды лістаць, як мінімум. Яшчэ раней. Яшчэ значна раней. Яшчэ раней. І вось зараз яно будзе. Фен Орис. Там ёсць Орис з двумя S. Гэта фен. У мяне ёсць ключ, падаецца. Не, гэта, блин, 4 літары. Гэта не тое. Фен... Так, не падыдзе. Ория Рая. Там некаторыя месцы... Не, яно з кропкамі, так. Forget to Dane in... Forget. А чаму яно forget слова склалася? Ульдейн in... Ken Sinclair... Sinclair. Слухайте, там есть словы. Я бачу словы. Глядите. Sinclair... Ken Sinclair Лу. Ken... так, гэта... Хью Sinclair Лу. Пачакайце-ка, у нас у мове ёсць такія гэты самыя у ірайскай? Можа, гэта не ірайская, а іншая мова? Просто мы можам, ведаючы, як гэтая мова працуе, разабрацца і з гэтай? Зараз. Спрабуем лупануть. Блин, далёка ж. Жесть. Это ўсё, яно пашыраецца і пашыраецца. У нас усё больш кавалачкаў, якія я не ведаю, куды праткнуць. Так, Q. У нас ёсць такая штука. Ёсць hen, ёсць nev.
Вен, не тое. Тут такого няма. А, не, Хью. Хью, Синклер, Лу. Лу, есть такое? І, блін, знову суфікса нема. Дом Сінклера. Дом Епсен. Епсен Лу. Быў такой дом. А, і яны ж, там нехта было написано, што яны выкарыстоўваюць запазычаныя словы даволі часта. Forget, по типу забудь. Ул Элдау. Ору Лелги Ефт? Лелгифт? А што калі тут ёсць ул? Блин, ни холера не складывается. Нердау, Элда, Рейлу, Ай, наприклад, першие. Першие, я, бід. Это может быть ангельское слово. Это может быть запозычное. Типу ставка. Першая ставка. Першая моя може бути ставка або ідея. Тут вельми концептуальна мова, типу така. Ул-хід. Ул нема. Чому? Блін, ну ось мені подобається, що нема цілих кавалків. Може бути, я не ведаю яшчэ... Айлор, невлор. Добра. Вен, трейвен. The branches of the tree старые. When. Гэта вось якраз таки чалавек па тыпу вучыўся. Have of it. Of it. Некаторых словаў просто няма. Так. Трэба хутчэй ўсё чытаць гэты самае. Матрунг. Павінен запомніць эрайскія словы для гэтага. The trunk of the tree small. Трей, ма, трунг. Яны робяць гэтыя, хто пісалі, яны рабілі памылкі гэтыя самыя і выкарыстоўвалі, вы бачыце, расчыхаўся. Я бачу памылку вось гэтая, матрунг, транг, то бок ангельскае слово выкарыстана, эльсвім. І тут, можа быць, тут рэальна выкарыстоўваюцца проста ангельскія словы, якія я... Это ускладняе задачу трошки. Таму што я бачу Сінклер, я бачу Епсен. Гэта добра, гэта імёны. Яны, хутчэй за ўсё, іх ніяк бы не змянялі. Але прыстаўка уль адсутнічае нахрен. Ёсць эль. Няма уль. Адкуль уль бярэцца? Уль-эль. Потым ідзе. Халера. І вось у гэтых... Ультіч. Пачакайце-ка. Тут чалавек з памылкай напісаў. Эйлор, ультіч, невлор. Мне падаецца, тут эль свім... Вось яно ёсць. Ультіч. Можа быць ты, можа быць уль. Гэта эль, гэта я, а уль, гэта ты. Мне патрэбна, зараз я буду пісаць сваю версію, карацей, слоўнічка гэтага самага. Мне падаецца, мне патрэбна дапрацоўваць гэтую мову. Так, Эраян. Я зараз... Эраян. У меня будет сторонка специально под гэта. Вучым мову з рэлефам. Так. Вам жа хацелася зараз вывучыць эрайскую мову, якая прыдумана выключна для гульні? Угу. Эраян. Уль, гэта ты, я думаю. Але я не ўпэўнены. Просто дзеці карысталіся, і яны выкарыстоўваюць больш, чым было напісана на дашке. Можа, я дрэнна глядзеў
на дашце. Я думаю, што можа быць, я можа неуважліва глядзеў пакой, альбо рэальна гэта ўсе мае падказкі. Так, хевам. Have гэта дом. Дом. Гэта вялікі, так? Вялікі дом. Of at. Of гэта toward і at гэта east. At гэта east. Давайте просто на ангельскай напишу, каб потым гэта захавалася. Ну, таму што, блин, я зараз голова плыве. Swim, гэта тут ашыпся. Я плаваць. Nev down. Nev на пачатку. Дау ёсць. Дау у нас ёсць дня. У нас ёсць такое, нам не абавязкова. Реадле най. Read, гэта вось памылка таксама. Пачакайце-ка. Swim і read правільныя. Тут адзін з іх неправільны. Of at. Просто выкарыстанне словаў, якія запазычаныя, не з'яўляецца памылкай. Яны рэальна іх там выкарыстоўваюць. Я не буду чытаць не я. Най. Дзе? Най. Ноч. Я не буду чытаць уначы. Так. Галіны дрэва старыя. Вен. Старыя канчатак. Трэй. Гэта дрэва. Вен. Прымаецца, але я так разумею, гэта было стары, дрэва стары. Ну тут вельмі прыцягнута. Man F трэй. Ну гэта man F. А чаму man? Няма ж N потым ідзе. Можа быць манев. Маленькі пачатак дрэва. Гэта самае. Ствол дрэва маленькі. Айлор, невлор. Ці можете вы навучыць мяне новаму слову? Лор. Ёсць слова. Айлор. Першае слово. Невлор. Пачатак слова. Новае слово, пачатак слова. Што? Ну, і гэта перакладаецца як вітаю. Вы можете навучыць мяне новаму слову? Не халера сабе. У нас ёсць уль. Вось гэта ты. Ор, эль. Ор у нас. Альбо гэта ов. На, эль. Эльд. Эльд можа быць гэта напрамак? А ў мяне там компас на геаграфіі. На экзамене, па-моему, быў компас. Слухайте, на экзамене была падказка. На экзамене была падказка для таго, каб расшифраваць вось гэта. Мне патрэбна яшчэ раз будзе экзамен прайсці, каб просто сабраць. Там напрамкі свету былі. Ну, напрыклад, у напрамку эльд. Так. Ов. Эльд. Гэта у напрамку. Ай. Першы. Гэта ўсё ж такі, мне падаецца, я альбо ляснуўся ўжо і пачынаю прыдумаць, альбо гэта я сапраўды пачынаю чытаць. І вось зараз я ламаюся. Ірис няма. Ірис гэта... У ангельскай ёсць такое слово? Я пайшоў гугліць. Ірис. І кветка. Ага. Мне падаецца, ірис так, гэта... Не, пачакайце, гэта на мне на гэтым самым, на польскай выдала. Ірис English. English. Расліна.
Добра, гэта ірис, яна вось раслінка, карацей, як раслінка, так? Добра, а што я з яе гэтым магу рабіць? Гэта хутчэй за ўсё па тыпу імя. Так. Орел дай ірис. Нешта па тыпу ірис, нешта там, блін, у напрамку чагосьці, карацей. Добра, пакінем як ёсць. Вельмі дапамагае, так? Далей. Уль, эльд, дау. Эльд. Гэта зноў жа напрамак. Уль. Ты. Усходняе. Ау. А у нас няма ау. І мы не ведаем, што гэта такое. Лу. О, там падказка знізу ёсць. Лу, гэта таксама, хутчэй за ўсё мы, альбо нешта такое. Уль, гэта уль, лу. Блін. О, жесть. Жесть. Гэта разбярыся ў мове іншай. Я не готов. Не, я зараз не готов. Я разумею, што я не гатовы. Я не гатовы столькі часу на стрыме сядзець канкрэтна з гэтай штукай. Таму што прачытаць яго складана. Не. Можна мне, калі ласка, штосьці папрасцей для маёй галавы. Гэта канец дня, скончуем яго. Тэарэтычна мы можам той ліст прачытаць, але я думаю, расшыфроўка таго ліста займе да галеры часу. Так, канец дня. Эхле. Таму што тыя шахі я, напрыклад, ведаю, як вырашыць, так? Гэта майго ўзроўня задачка. Проста мне не шчасціць з пакоямі. Мне патрэбны два рэдкіх... Ну, адзін рэдкі пакой, вельмі рэдкі пакой. Вось, для таго, каб яго зрабіць, мне ў ідэале, ну, дзесьці ў пачатку знайсці салярыум. Салярыум падвышае верагоднасць рэдкіх пакояў. Дарэчы, можна паглядзець, што там па іх, па пакоях увогуле. 55-й дзень. Плюс яшчэ невядома, дзе знайсці ключ ад падвала. Слухайце, а ключ ад падвала мы знайшлі ў канцы ў античембер. Можа быць, нам патрэбна туды яшчэ раз? Маска для сна, купон і гемы. А што калі нам рэальна патрэбна яшчэ раз трапіць у самы канец? Купон, нагадай-ка, што ён робіць? Эканомім грошы. Ну добра, грошай будзе шмат, і мы яшчэ і сэканомім сёння. Идем назад. Зараз, сколько у нас зорок? 34 зорки. Окей. Так. Погреб і крокамі адчыняць дзверы. Ну, мы пакрыху пачынаем накопліваць даволі шмат грошай гемаў, таму гэты пакой становіцца ўсё менш і менш карысным для нас. Давайте пад вось гэты вось погреб будзе. У якім ні разу я не бачыў, каб было хоць нешта, акрамя месцаў для раскопак. Але пераправяраць мне нішто не забараняе, правильно? Пойду назад. За гэтай гульнёй можна нармальна так звар'яцець. Ключ у тартары, блин. У соусе? Альбо у тартары, альбо у тартары. Ну, это важно. Так. Паня. Не бачу нічога, ідем далей. Камісіёначка. Набываем усё, што тут ёсць. Павелічальнае шкло. Набор гемаў. Рыдлёвачка. Яшчэ гемы. І пойдзем зараз назад. І рыдлёвачкай раскапаем усё, што там было ў першым пакоі. Калі ў соусе, то трэба на кухню. Добра. Мы можам паспрабаваць... Дарэчы, я толькі адзін раз прыходзіў у прыхожую. Можа быць, у яе можна прыйсці некалькі разоў і атрымаць розныя эфекты?
Я зараз задумаўся, ну просто можа быць гэта варыянт. А давайте паспрабуем. Гэта не той, каб супер складана, а мне, ну, як бы гэта робіцца. Ключик атрымалі, ну, цудоўна. Яшчэ ключик. Яшчэ ключик. Ну, кайфы. Грошыкі вельмі дапамагаюць у гэтай гульні, як і ў рэальным жыцці. Значна прасцей. Мы пачалі проста з не халеры, ну, то бок, нашыя забегі на першы дзень яны былі з 0 залатымі, 0 гемаў, а зараз мы можам вось зайсці ў камісіёнку і набыць, напрыклад, гемаў проста да халеры. Усё, што там ёсць, насамрэч, можа набыць. Молат. Давайте забяру. Няхай ён будзе. Таму што, калі мне грінхаус трапіць, то я бы гэтым скарыстаўся. Пакой бяспекі. Няхай будзе. Таксама ім... давайте гэтую самую эксперымент. Пачнём. Эксперыменты лепей правяраць. Усё ж такі, мы можам... Нягледзячы на тое, што верагоднасць таго эксперымента, які я рэальна жадаю, яго даволі нізкая верагоднасць. Але ўсё ж такі прыемна. Калі яно выпадае. Так, блин, не тое. Тэрмінал. Актыўныя тэрміналы. Лабараторыя. Эксперименты. Працягну з экспериментам. Так. Атрымаць ключ за кожныя 2 калідоры ў вашым доме. Калі вы выцягваеце калідор з іншага калідора. Цікава. Што калі я... Давайте калі калідор з іншага калідора і атрымліваем один ключ за кожныя 2 калідора. Як вам? Камбінацыя даволі абсурдная, але калі гэта вельмі моцна, калі мы выцягнем тунэль, мы сёння будзем накіроўвацца да канца гэтага самага маёнтка. Я ў школу пёрся. Вось, але нам патрэбна адчыніць гэты самы, адчыніць уваходы. О, дарэчы. Дворык, добра. У дворыку можна ўзяць гемаў яшчэ дадаткова. І накапаць што-небудзь прыемнае. Кухня. Кухню можна ў тупік пераўтварыць, альбо вось гэты склад зрабіць сабе. Тут будзе і ключ, і манетка, і 2 гема. Гемы таксама прыемная штука. Ну, окей. Румпус. Абавязкова румпус абяром. Ён дае кожны раз ён дае розныя прадказанні, і мне цікава, да чаго гэта дойдзе, якія прадказанні ён будзе. Ён па кругу іх павінен круціць у пэўны момант, так думаю. Давайте паглядзім прадказанні ад румпуса. Не, ён не румпус, ён гэты. Аль штосьці там. As it was foretold, I am awakened at the sound of a dropping coin. You find yourself face to face with the great Alzara. And I suspect you wish me to look into your future. Faintly in the mist, I see a figure. A statue cradled in a courtyard of sentinel stone. You will find yourself one day wandering these paths.
searching for a shadow that will never be cast, longing for the day to end, the hours to pass. What you have heard here has been foreseen by the great Alzara. Until the dawn of the following day, I will have nothing more to say. Мне падаецца, ён херню на мне кожны раз. Я зараз, ну, типу, чым больш я яго слухаю, тым больш гэта бескарысна становіцца. Ну, сур'ёзна, ён кожны раз дае па тыпу такую размытую падказку. Мне падаецца, зараз ён даў нам падказку на вежу часавую. Ну, па тыпу, я выпадкова абсалютна пазл той вырашыў, абсалютна пашчасціла, што я ў пэўны момант апынуўся ў Клоктауэре, то бок у вежы, і проста на шару. Гэта было проста ненаўмысна, я абсалютна вырашыў адзін пазл, проста мне пашчасціла з часам. І я бы не ведаю, як я бы дабіраўся да яго. І вось у выніку атрымліваецца, што мне падаецца гэта наконт таго, што я буду чакаць чагосьці. У мяне ёсць 2 пазлы з чаканнем было часа пэўнага. І вось яно. Я не ведаю. Вельмі дзіўна, мне падаецца, он нейкі бескарысны. Я зараз спрабую вам ката яшчэ наладзіць. Тому што ён тут адпачывае якраз. І я магу вам камеру паставіць. Толькі у мяне зноў нізкі зарад батарэі. Трэба зараз адразу паставіць пауэрбанк. Зараз адыду за пауэрбанкам. Так, пауэрбанк ёсць. Банк ёсць, камера ёсць. Мотор. Где оно? Где там? Хоп. О. Есть, заявилася? Заявилася. Чому? О, заявилася. Удобно. Ось вам і люцик. Так. Зноў гэта вось даволі дзіўная скрынка. Кто-нибудь пазнае такія скрынкі? Яны што-небудзь, ну, што гэта можа быць? Типу, ўсё астатняе, просто я ўжо пару разоў сустракаў такую штуку. Можа гэта важна? Ну, не ведаю. У гэтай гульні столькі ўсяго, што мне падаецца, мяне просто за нос водзіць час ад часу. Так, тут можна тупік сабе стварыць, але тупікоў мы не жадаем. Чаго тупікоў не жадаем? Статуя. Оп. Мы можам. Я планаваў увогуле узяць ды паспрабаваць трапіць у гэты самы. У прыхожую гэту антычэмбер яшчэ раз. Таму што можа быць, калі у нас будзе яшчэ раз антычэмбер, то можа быць ён адкажа яшчэ, яшчэ падказку дасць. Там была фраза па тыпу, калі жадаеш пайсці ўверх, табе патрэбна пайсці ўніз. Вось такое было ў папярэдні раз. Вельмі карысна з аднаго боку, а з другога боку можа быць у гэтым, гэта пра падвал была гаворка, 100%. Падвал мы трапілі.
як бы сапраўды там можна нешта зрабіць, просто ў мяне не хапае яшчэ ключа. Вось, можа быць, мне патрэбна наадварот ключ па тыпу зараз здабыць, я не ведаю. Купон ні з чым не спалучаецца, павячальнае шкло таксама з бягучымі ніяк не спалучаецца. Гэта таксама нікуды не ідзе. Ключ-картка з гэтым усім таксама не спалучаецца. Маска ніяк. Набор адмычак таксама аніяк. Ну ладно. Была бы батарэйка, я бы рыдлёўку палепшыў у там моцную такую рэч. Блин, оверкод. Давайте прагарнем гэта ўсё і накіруем вось туды. Эксперымент ужо ёсць. Давайте доўкод вось гэта запусцім. Я даволі рэдка ў гэтым пакоі быў. Новы ліст. Дорогая маці. Так. Не ведаю. Тыя ж самыя лісты. Монетки выкапываю. Мне падаецца, можна зараз перастаць выкапываць штукі. Таму што яны не вельмі карысныя, яны в асноўным манеты. Мне палепшыць вось маю штуку для капання, і вось тады я панавыкапываю рознага. Бальны пакой не. Класны пакой не. Крокаў мне дастаткова. Давайте перамалюем, просто возьмем іншы набор. Абсерваторыя, давайте яе возьмем. Адзінае, што магу зараз сабе ран запароць тым, што зноў гэты чарапочак пабачу. Не, зніжачкі на ўсё на 50%. У прынцыпе, няблага. О, блин, там можна было паспрабаваць узламаць эту дверь. Вось так возьмем. Ключы. Адзін мажорны, другі мінорны. Нам патрэбны ключы. Давайте разгарнем у патрэбны мне бок. Мажорны, прызматычны ключ. Добра. Звычайны ключ. І вось гэта. Denoted inverse. Музыкальны пакой дакладна мае нейкую сакрэтку, мне падаецца. 100%. Таму што мне ёсць музыкальны пазл. Вось толькі, ну, куды яго прымяніць, я не уяўляю. Спецыяльныя ключы, прызматычны ключ. А я ў якім пакоі? У блакітным. Ну, я ж не атрымаю ніякага эфекта прызматычнага. Так, не падыдзе. Окей. Бассейн. Альбо калідор. Давайте калідор, таму што мне больш праходаў гэта лепей. Адмычка не спрацавалі. Давайте вось гэтую залю. Але заходзіць яе пакуль не будзем. Не атрымалася. Прызматычны давайте. Няхай калідор з калідора будзе. Пае. Вось такія. Робім. Мне ёсць молот? Не, молота няма. Успяховы эксперымент, і я атрымліваю ключы за кожныя... Што там? За кожныя 2 калідоры я атрымліваю ключы. Ну, блин, такое. Ключы ад машыны. І гем. Можа, калідор? Не. Блин, калідора няма. Што я магу? Офіс разгарнуць, і ён дасць нам грошай, а грошы нам не вельмі патрэбныя. Зялёныя пакоі не патрабуюць гемаў для таго, каб іх выцягваць. Вось гэта мне падабаецца. Нам бы знайсці ключ ад сакрэтнага сада, і мы бы вельмі лёгка зараз зайшлі бы у прыхожую па новай. Але па выглядзе прыйдзецца тупіць яшчэ. Давайте паспрабуем тут прайсці. О, блин. Карткі ў мяне... ключ-картка ў мяне ёсць. Блин, зноў не тое. Кухня дзеля крокаў.
Ось такое возьмем. Гроши у нас есть, мы можем просто набыть себе ежи и будет в порядку. За кожны зеленый покой мы атрымліваем по 5. У нас зеленых покоев усяго 2. Мы можем сюда вернуться яшчэ пазней. Сэндвич забираем абавязкова. Банан забираем. Банан нам бесплатная, калі што, каб вы разумелі. У нас ёсць купон, які эканоміць нам 1 залаты, і яшчэ кошты усіх пакупак, яны на 50% парэзаныя. Бананы каштуюць 2. У выніку застаецца толькі одна монетка, якую нам вяртаюць кожны раз. У выніку бананы ўсе бесплатныя. Зараз. Уявіце сабе. Так. Ось тут пройдем. Пробуем гэта бок чыніць. Чаму мне не шчасціць з нейкімі там типу калідорамі? Драфтинг студио. Мне хутчэй за ўсё не пашчасціць з драфтинг студио, таму што мне падаецца, я ўсё забраў у драфтинг студио. Яна павінна быць пустая. Я зараз пераправеру, гэта літаральна праверка просто. Усё, няма чаго забіраць. У нас усе пакоі ёсць, якія можна было забраць з гэтага пакоя. Акварыум. Гэта у нас тэхнічна калідор. Тэхнічнага увогуле ўсе пакоі. Цікава, дарэчы, а што будзе, калі я прызматычны ключ скарыстаю ў акварыуме? Цікавая штука. Слухайце, а што калі рэальна я скарыстаюся тут у гэтым самым? Мне бы калідор. Вось, давайте калідор адчынем. Эксперымент мы атрымалі, і за гэта мы атрымалі... Мы павінны былі атрымаць ключы. Атрымайце ключ за кожныя 2 калідоры ў вашым доме. Ну, 1 ключ я атрымліваецца, атрымаў за гэта толькі. Так. Далі яшчэ было бы 1 калідор выцягнуць. Ну да ладно. Можна сабе крокаў альбо прадметы. Давайте за прадметамі зайдзем. Абутачак. Гэта добра. Ключ. І ем. Добра? Няблага. Лабараторыя... О, калідор. Ну, гэта тут у любом выпадку тупічок амаль атрымаўся бы. Давайте калідор з калідора выцягнем. Вітаю, Руді. Слухай, у цябе новы нікнейм альбо што? Альбо мне падалося. Гляджу, ўсё яшчэ не атрымалася мой фінальны забег. Не, на жаль, не. Гульня ускладняецца. Я ўсё яшчэ не набліжаюся до 46-го пакою па адчуваннях. Я эксперыментую, мне ўсё больш пазлаў становіцца, якія некаторыя з іх іх складана вырашаць. Гэтыя пазлы просто складана ўжо рабіць становіцца. Верагоднасць прадметаў. Ну, гэта ўсё роўна тупік будзе, так што тут без розніцы. Альбо за... О, давайте дзеля прадметаў просто зойдзем. Зелёныя пакоі таксама няблага, але я лепей зараз атрымаю эфект. Вось, і карацей, гульня як бы ускладняецца, пазлы становяцца складаней, некаторыя, ну, ўжо трошкі вышэй за мой узровень, альбо мне проста ляднотна іх вырашаць. Я не жадаю кідаць гульню, мне вельмі падабаецца працэс. Я люблю пазлы, мне падабаецца канцэпт гульні, у якой ты даведваешся, скажем так, усе асноўныя анлокі, яны не гульнявыя за тое, што ты проста праходзіш гульню, а за тое, што ты даведваешся пра штосьці. Вось. На жаль, чым больш я даведваюся, тым больш у мяне з'яўляецца пазлаў, якія патрэбна вырашаць, і я трошкі стамляюся і кідаць не жадаю. І ў выніку я ўсё такой трошкі пасцы для сябе. Калі мне цікава, але я ўжо трохі стаміўся. Так, давайте вернемся, пакрыху будзем вяртацца назад, і я ўсё яшчэ ж не магу зрабіць сабе... Давайте паспрабуем што-небудзь тут наладзіць. Абутак я ж не магу паляпшаць нічым, так? Па выглядзе не. Купон таксама нічым не паляпшаецца. Ключ-картка таксама малаверагодна, што чымсьці палепшыцца. Набор адмычак не пахне нават. Гэта таксама. Рыдлёвачка у нас застаецца як ёсць. Звычайнае шкло таксама застаецца як ёсць. Ну і ўсё, я, в прынцыпе, ўсё праверыў. Нічога мы не зробім. Пазлагалізм. Вітаю, Цумок. Насамрэч трошкі ёсць. Яно, як бы, я люблю пазлы, але не настолькі, наколькі іх у гэтай гульне.
Так, веранда. Больш верагодна знайсці прадметы ў зялёных пакоях. Гэта не зусім тое, што мне патрэбна. Але я бы жадаў мець калідор далей. Давайте перавыцягнем планы і будзем спадзявацца, што там будзе штосьці на скразное. Альбо яшчэ зелень. Не, ўсё ж таки можа выцягнуць. Альбо не. Давайте перавыцягнем. Пае. Мне падабаецца. Давайте. Усе дзверы ў калідор будуць адчыненыя. Это даволі моцная штука. Калідор і з яго яшчэ... Мне не вельмі патрэбны пакой з гэтымі самымі, з... як яны называюцца? Мне не вельмі патрэбны пакой з шафамі гэтымі мелкімі. Мне вельмі патрэбна сауна і помпа. Dark Room просто ні халеры мы не будзем бачыць. І мы можам прадзяўбаць. Давайте выцягну ўсё ж такі, хаця б буду бачыць, што цягну. Бот Twitch будзе працаваць, што імя змянілася? Бот Twitch, зайдзі, правер, што ў цябе аккаунт, вось там, дзе падключаўся у боце да аккаунта свайго твічоўскага, правер, што ён падключаны, і калі ён падключаны, то ўсё будзе працаваць. Трэбраны ключ, гэта будзе калідор. Ну я бы лепей калідор з калідора адчыняў. Мне гэта зараз бонусы дае. Веранда... Вось, давайте калідор возьму, і з калідора выцягну калідор. Дзіўна, так? Вось так, напрыклад, зраблю, і гэта будзе... гэта мне патрэбна зачынены пакой, каб гэта працавала. Ну давайте вось так будзе. Спадзяюся, вось гэта будзе зачынена. Таксама адчыненая штука. Ну давайте пакой адпачынку тады. Зараз пазл вырашым з гэтымі самымі, з матэматыкай. 10. 3 ў квадраце 9. 13 мінус 10, 3. 3 ў квадраце зноў 9. Так, 10 мінус 8 мінус 1 гэта 1. 1 памножыць на 3 гэта 3 і зноў 9. І 2 ключа у нас. Неблаго. Тут у нас... Ну, давайте царкву возьму, каб у мяне было магчымасць зайсці у гэты антычэмбер з усіх бакоў. Праблема ў тым, што мне антычэмбер не адчынены нідзе. Трэба знайсці падыходзячае. Так, тут я грошы магу забраць. Ну, давайте забяром. Плюс яшчэ крокі. Оп. Так. Ёсць. Блин, я у бассейне павінен быў паспрабаваць адчыніць яшчэ дзвер. Давайте вернемся. Коль мы тут. Я спрабую зараз выбіць сабе пакой, у якім я магу адчыніць сабе антычэмбер. Коль не шчасціць. Лабараторыя не, гэта ўсё не дасць нам патрэбнага. Я возьму, давайте, бібліятэку. Я там выклікаў нейкую кнігу, так? Блакітная кніга. Так, Swinbird. У мяне была падказка на блакітную кнігу. Так. Дзе там маё? Дзе там маё ўсё? Зараз, пачакайце-ка. Вось гэта. Кажу назад. І знайду... Это вось гэта, па-моему, штуку патрэбна пераключаць. Трэба знайсці падказку з кнігай. Не, гэта занадта далёка. Шукаю. Так. Блакітная. Старонка Z. Слова X. Добра. Чытаем гэтага самага. Swinbird кніжачку. Толькі... Так, яшчэ раз. Ну, яна у меня будет под рукою. Я вам приберу наадварот. Так. Яшчэ раз. Сторонка Z, слова X. Гэта у нас сторонка А, з тайтла, ну, то бок самы пачатковы. А, Б, С, Д, Е, А, Б, С, Д, И, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, і
і воно починається спочатку TU, V, W, X. Это ж яно X. А, не X, там Z потрібно. X, Y, Z. Ось гэта Z. І нам потрібно слово X. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X. Это полная херня. Что за херня? Что это? Куды яно потым? Я правильно полічив? Я ще раз. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X. Знову сюди ж прийшов. Що за холера? Літера А. І я не ведаю. Галоўна, каб боты іншага кшталту не пачалі триггерыцца часцей на імя канала з назвай краіны. Халера, ну спадзяюся, стриггерыцца не толькі боты, але і гледачы. Гэта самае, ну, тут як бы з ботамі, мне падаецца, трэба проста прыняць, што яны будуць. І чым больш канал, тым больш верагоднасць, што яны будуць. Вось і ўсё. Таму я бы не напружваўся. Так. Ну, арыгані працы дадасца, ну, так. Так, Эй. Літера Эй. У нас поўная лухта. У нас поўная лухта там атрымліваецца. Глядзіце. Зноў жа адключу вам гэты самыя словы. Там словы абсалютна бессэнсоўныя. Там, можа быць, яны іх трэба спалучыць неяк, так? Давайте я зраблю зараз выпіску сабе з таго, што мне атрымліваецца. Хутка ёй прыйдзецца плаціць за гэта. Ну, у сэнсе, нам прыйдзецца ёй плаціць за гэта, ты ў гэтым сэнсе. Альбо ёй прыйдзецца плаціць нам за гэта. Не, я шчыра, я толькі за. Шчыра, было бы гэты самы данатаў, я бы абавязкова людзі, якім я вельмі ўдзячны, і я бы быў бы шчаслівы даць грошай, гэта тыя, хто займаюцца перакладам дыска Elysium, дапамагаюць. Бо колькі сіл яны аддаюць, гэта проста ачмурэць. Вось. І ў мяне нават і блізка столькі часу не было бы. Прагрэс атрымліваецца значна хутчэй, чым я разлічваў. Хацелось бы, каб яшчэ дадалося людзей, але ну нешта, дарэчы, калі вам цікава, можете заняцца перакладам дыска Elysium, ідзе актыўна, у нас вось яшчэ новая версія будзе. Вось. І гэтае самае, я бы шчаслівы быў бы, вось, напрыклад, арыганя, якая дапамагае увогуле ўсім стрымерам, ну, можа, не ўсім, але шмат дзе з'яўляецца мадэратарам і праглядае за каналамі. Я вельмі за гэта ўдзячны. І на жаль, столькі донатаў няма. Вось, каб гэта не было смешна, ну, по тыпу, там, $2 у некалькі месяцаў, я не магу такога сабе дазволіць. Нават гэта будзе занадта. Вось. Так. Слухай, падрыхтую тэксцік да запрашэння, я закіну сваю тэлеграм-суполцы рэкламу для пошуку перакладчыкаў дыска. Добра? Добра, таму што у нас атрымліваецца, нас 4,5 чалавекі, вось, і, ну, з паловай, таму што адзін чалавек не можа бясконца займацца перакладам, у яго ёсць свае праекты, і адзін з іх якраз такі, дарэчы, зараз да гэтага перайдзем, агучка Самурая Чамплу, напрыклад, і далей будзе наступная яшчэ агучка. Вось, і чалавек як бы заняты, і ў той жа момант шчаслівы дапамагчы, і зараз, напрыклад, Самураем Чамплу ўжо праца скончана, і ён можа пераключыцца далей на пераклад, і будзем займацца яшчэ далей перакладам. Вось. І ў выніку, так, гэта было бы цудоўна знайсці яшчэ людзей, таму што, ў прынцыпе, у нас ўсё ўжо адпрацавана, у нас ёсць вось гэта кор-група 4 чалавекі, мы можам як бы самі зрабіць, але калі хтосьці будзе накідваць, проста апрацоўваць тэксты, у нас ідзе вычытка, то бок, і гэта мы можам пераключыцца на тое, каб вычытваць проста тэксты, і працэс пойдзе хутчэй. У выніку, чым больш нас ёсць, тым
Палова чалавека гэта мармоль, але зноў жа, ну, я ўжо патлумачыў, што ён заняты і ў яго свае праекты, і як бы я не магу яго ну, час увесь заняць яго вольны, таму што яго не так шмат гэтага вольнага часу. Вось. І як бы, ну, атрымліваецца як бы палова чалавека. Чалавек не поўнасцю, паўмармоля атрымліваецца, так. Вось, дарэчы, наконт паўмармоля. Раз уж мы пайшлі, выбачаюся, што у нас раптоўна стрым пераўтварыўся ў гэта, раз уже зачапілі тэму. Я сёння жадаў гэта распавесці, але неяк, зноў, я ў блюпрынце, у мяне мозг поўнасцю паглыбляецца. У мяне ёсць для вас пасылачка. Мармоль, карацей, пачынаючы з панядзелка, літаральна з праца над, хто не ведаў, займаліся агучкай у вялікую колькасць людзей, агучкай анімэ «Самурая Чамплу». Гэта даволі крутое анімэ, якое выйшла, ну, яно даволі... Дзесьці, я не памятаю, 8-го года, дзесьці такое, ну, по тыпу 15 гадоў там, можа быць, на 20, ну, 15 прыкладна гадоў назад выйшла. Вось, я магу памыляцца зараз датай. Яно даволі крутое, расказвае пра гісторыю прыдуркаў, карацей, у Японіі, вось, самураяў, і па тыпу старажытная, але яна ў той жа момант вельмі сучасная і як бы такая, ну, гэта вельмі канцэптуальна, вельмі складана патлумачыць. Плюс намалявана добра, гэта анімэ, якое я глядзеў вельмі даўно, мне вельмі падабалася, і вось зараз яно на беларускую ўжо перакладзена, агучана адразу вялікай колькасцю людзей, гэта 20 прыкладна чалавек. Праца шла доўга, яно доўга звадзілася, яно доўга рабілася. Усе не тое, каб суперпрафесіяналы, то бок мармоль самы прасунуты чалавек у агучцы, гэта другая яго праца, і далей мы плануем зрабіць, каб гэта яшчэ атрымлівалася ў нас хутчэй, таму што зараз гэта ідзе павольна, а мы плануем зараз паспрабаваць меншай групай узяць яшчэ наступную штуку трохі пазней. Вось я не буду казаць, што мы там збіраемся рабіць, таму што пакуль спойлеры, карацей. Вось, а «Самурай Чамплу» ўжо гатовы, ўжо зведзены, і ў панядзелак ужо пачне выкладвацца на розных стрымінгавых платформах, будзе выкладвацца па панядзелках і серадах. Я дакладна, выбачаюся, платформы не ведаю, я даведаўся сёння, і гэты мармоль ужо літаральна амаль усё зрабіў. Але калі вы жадаеце паглядзець адразу ўсё, то ёсць магчымасць на Патрэоне, вы атрымаеце ўсе спасылачкі, ўсё адразу, і зможаце карыстацца. Я зараз спасылачку вам закіну ў чатку. Так, вось, гэта Patreon, там хутчэй за ўсё будзе, я думаю, што там будзе дадатковая інфармацыя трошкі пазней, ён не так даўно створаны, і гэта якраз такі, калі вы жадаеце паглядзець «Самурая Чамплу» адразу, без неабходнасці чакаць усе серыі, калі яны выйдуць на стрымінгавых платформах, то вы можете атрымаць яе адразу на Патрэоне, альбо вы можете дачакацца, калі, ну, яны будуць выходзіць кожны панядзелак і сераду, будзе па новай серыі, і ў выніку праз серый там 26, па-моему, і ў выніку яно пакрыху выйдзе ўсё ў поўны доступ, і вы зможаце паглядзець. Маё знаёмства з анімэ пачыналася з Чамплу, адно з лепшых, на мой погляд. Яно вельмі файнае. Мангака, які зрабіў яго, ён жа зрабіў «Каўбоя Бібопа», то бок ён зрабіў «Каўбоя Бібопа», і пасля гэтага «Самурай Чамплу» яго новая праца. І я, на жаль, не памятаю, але ёсць, па-мойму, ўжо у нас была гэтая размова, літаральна дзесьці ў гэтым годзе, па-мойму, альбо ўжо выйшла, альбо выходзіць яшчэ новае анімэ ад таго ж чэла. Баёўкі ён заўсёды вельмі смакавіта робіць. І ён расказвае, гэта, ведаеце, карацей, калі яго апісваць, то ён Гай Річы, карацей, такі японскі Гай Річы. Ён расказвае гісторыі пра бандюкоў, але бандюкі там такія, са сваімі, ну, яны не адбітыя, як у Гая Річы, ну, яны таксама своеасаблівыя, але іншага каларыту. Калі вам гэта штосьці кажа, то гэта анімешны Гай Річы, скажем так. Як і «Каўбой Бібоп», так і гэты самы, і «Самурай Чамплу». Так жа сама і новая, якая выходзіць. Я бачу толькі адну сцэну, пабегал з турмы чэла, і гэта таксама вельмі прыгожа. Вось. Больш сюжэт спадабаўся. Сюжэт таксама файны. Ну, персанажы каларытныя, баёўкі прыемныя. Ну, перакладалі тое, што падабаецца, разумееш? Таму, як бы, і атрымалася. Ну, то бок, мы рэальна робім хутчэй тое, што нам падабаецца. І з-за таго, што мы не такія супер-пупер там лупім, як вожык, мы не можам так, ну, не ведаю, можа быць, мы калі-небудзь выйдзем на такі ўзровень, але вожык лупіць проста да халеры і адразу, і яго добра атрымліваецца. І ён робіць тое, што яму падабаецца. І вось мы ідзем па шляху, зараз пакуль робім проста павольна, але тое, што падабаецца, паспрабуем трохі хутчэй, але каб гэта не напружваць. Мы не збіраемся гэта рабіць, ну, па таку працай. Мы збіраемся рабіць гэта добра.
Баёўкі не такое галоўнае, усё роўна скажу, што ну яно не галоўнае у гэтым аніме, але прыгожа. Яно файна вельмі зроблена. Яны там не для галачкі, яны рэальна прапрацаваныя. Ось, добра, гэта пагаварылі. Нашая птушка блакітная мае праблему невялічкую. Вожык можа агучыць персанажаў любога ўзросту, полу і нават віду. Мармоль агучыў у літаральна ў адзін голас, ну там у 2 галасы агучыў гэтага самага от таксі, дарэчы, давайте яшчэ і от таксі ў адно слово, можете знайсці яго на кінакіпе, по-моему, ёсць от таксі ад мармоля. Там ёсць невялічкая праблема з гукам. Ну як, яно вельмі файны гук, але калі вы слухаеце на слабых навушніках, то там пад гэты гук трошкі не збалансавана. Гэту праблему ўжо у самурая Чамплу яна будзе выпраўлена. Вось, але от таксі таксама яно аніме таксама так. От таксі таксама аніме. Я паглядзеў і ну мне спадабалася, яно даволі крутое. Я бы не тое каб раіў усім, калі самурая Чамплу я магу параіць усім, от таксі яно дзіўнае. Яно вельмі дзіўнае, яно такое па тыпу, яно рэальна дзіўнае таксі. Ну от таксі перакладаецца як дзіўнае таксі. І гэта даволі спачатку нейкая па тыпу як сацыяльная штука, думаеш. Насамрэч не, яна зноў не пра нейкіх дзіўных персанажаў, там усё пра жывёлак, то бок там от таксі гэта жывёлкі, там галоўны герой гэта морж. Ён морж, які ездзіць у таксі, ён таксіст. Вось. І там такія спачатку проста тэмы паміж людзьмі нейкія раскрываюцца, а потым ідзе больш у праблемы і разборкі нейкія паміж бандамі, зноў бандюкі, карацей. Вось. Ну, карацей, такое, там яно цікавае. Калі вас не зачэпіць, я зразумею, я бы не рэкамендаваў таксі ўсім, але там ёсць ачмурэнны персанаж, які размаўляе вершамі. І вершы лупіць бандюк, там ён дыкабраз па тыпу не такога. Ён лупіць вершамі, як жа ачмурэнна гэта гучыць. Я вам скажу, я хрэнеў, што мармоль зрабіў з гэтым персанажам. Вось, ён лупіць вершамі на беларускай, карацей, і расказвае, і валіць, карацей, тэкст, і гэта самае, расказвае пра непавагу да сябе, і вось гэта ўсё. Хайкуе. Не хайкуе, там нармальна, проста вершамі пафігачыць. Зараз я шукаю у нас птушачку. Не птушачку, у нас былі яшчэ словы. Не, мне падаецца, гэта пазней было ў нашых нататачках. Яно павінна быць дзесьці тут, па словах. Так. Ту, по-моему. Мэригольд и ту у нас есть. Мэригольд штосьці ту эй. Полностью абсолютно. Мэригольд, там есть слово made, але made на выпадок, калі я не халеры неправильно сторонки лічу. Але там сказано, что лічыць ад тытульніка. Потому сторонки пачынаюцца ад тытульніка. І гэта кабзда. Блин. Блин, я не ведаю. Мне неяк не складываецца зараз пазл з словамі на гэта самых у кнігах, у колерах. Як бы я зразумеў ключ ад пазла, але ў мяне нейкая Мэригольд, бла-бла-бла, 2A. Што гэта такое? Мэригольд па тыпу, можа, дабралася, адправілася, да, і потым што? Што з гэтым павінен рабіць? Вось гэта 4 слова атрымаюцца. Чырвонай гэта старонка і слова. Зялёная у нас пакуль няма, фіолетавая BY і блакітная ZX. І у нас херэнейка атрымліваецца. Ну добра, зялёненькую зробім. Давайте просто A. Marigold to A. Marigold. Калі я не памыляюся. Marigold. Бла-бла-бла. To. Бла-бла-бла. Ну, просто to A. Фігня, я не разумею. Гэта... Я думаў, што у мяне ёсць рашэнне пазла, а я не разумею, што з гэтым рабіць зараз. Калі нехта паглядзіць на захаваныя відарысы рэлефа, то палічыць, што яго аматарам ён аматар тэорыі сусветных змоў. У прынцыпе, лёгка можна так. Зноў галерэя. Вы гатовы на яшчэ адну галерэю, не? Альбо возьмем шоурум. Галерэя просто кабзда. Яна дасць нам трохі гемаў, але там такая жэсць адбываецца. А нам патрэбны гемы, дарэчы. Я зараз гляджу, мы без гемаў аніяк. Нам прыйдзецца... Слухайце, нам прыйдзецца галерэю рабіць. Вось чел з мемам пра тлумачэнне сцяну чырвонай ніткі сёння ўжо не першы раз угадваецца.
А, гэта аднаразовая. О, дык я буду заўсёды атрымліваць свае гэтыя. І ключ ад 8-га пакоя. Ну, ёсць пазітыўна. То бок мы адзін раз вырашылі вось гэтую абсурдную херню. Для тых, хто прапусціў. Бачыце, вось гэта пазл перад вами. Так? Я пакажу вам 4 там такіх малюнка. Вось гэта малюнак, так? Хто не быў на доўгастрыме і прапусціў яго. Гэта малюнак, які значыць слова. Права адказ на гэта. Бачыце? Вось малюнак злева, адказ справа. Як вы думаеце, як мы прыйшлі да гэтага? Я не прыйшоў, чат прыйшоў. Дзякую вялікі чату, херас 2 бы я гэта разгадаў. Вось. Ведаеце, як гэта вырашаецца? Для тых, хто не разумее, зноў жа, яшчэ, гэта малюнак і тут ёсць слова. Гэта справа адказ. Адказ наступным чынам працуе. Блін. Ну, кажыце, калі ласка. Я ж не бачу. Халера. Подсвечивать гэта самае. Мне трошки, выбач, Nevermore, мне трошки шкада твоих дайсаў, лепей ты бы их на гуль не закидываў. Можна мне просто вось пісаць, як ты напісаў, і мне подсвечиваецца. Яно аднолькава подсвечиваецца для мяне. Вось. Якасна, я магу побачыць тады. Блин, і вам Люцик зараз перашкаджае зараз. Я Люцика прибирать не буду. Я не могу яго перасунуть. Ну, выбачце зараз. Ось так. Бачно? У мяне OBS ламаецца кожны дзень. Кожны дзень ламаецца OBS, і я не магу перасоўваць элементы на OBS. Раздражняе кабзда. Дык вось. Злева сам пазл, справа адказ. Адказ. Зараз просто даю вам даў час падумаць, даю вам адказ на гэтую халеру. Літара П знаходзіцца на чырвоных прадметах. То бок усе прадметы на гэтым малюнку, яны чырвоныя. Яблык, гідрант, ружа, стоп-знак. І атрымліваецца П, он, по тыпу зверху, на чырвоным, але чырвонае адлюстравана. Яно не на звычайным, а на адлюстраваным варыянце. Таму П, он, дер. На адлюстраваным red. Як вам? І гэта адзін з самых простых яшчэ, калі што. Вось гэта просто жесть. Я не ведаю, як мы да гэтага дайшлі. Ruminate. Пакой у 8. Разумееце? Рум по типу покой, толькі неправильно, ну, по типу, так вось написано, гучыць так же само. Знаходзіцца у 8. Не пытайце. Жесть карацей. Не, я зламаўся на гэтым, на гэтай галерэі. Добра, што мы яе вырашылі, яна зараз перманентна, то бок галерэя, кожны раз, калі мы выцягваем, будзем атрымліваць сабе зараз ключик і там яшчэ рэчы. Это цудоўна. Не жадаю туды вяртацца. А у нас ключ-картка. У нас есть ключ-картка, мы можем яшчэ ею скарыстацца. Паглядзім. Анір аўтомата адпраўляецца 1000. Дзякуй вялікі. Дарэчы, для тых, хто не ведае, вы можете галасаваць за гульні, якія вам падабаюцца, і можете дадаваць іх у спіс. Вы можете ўзяць узнагароду «Будзем гуляць у гэта». Вось як зараз бярэцца і адпраўляецца яшчэ 1000 на Divinity Original Sin 2. Там будзе тэкставае поле. Калі вы націснеце по типу «Будзем гуляць у гэта», вы можете увесці ў тэкставае поле любую назву гульні, якая вам падабаецца. Калі такая гульня ўжо ёсць у спісе, то яна дадасца да пунктаў гэтай гульні. Вось, узнагарод будзем гуляць у гэта некалькі, але гэта выключана для вас жа зроблена, каб вам было зручней і прасцей браць, асабісці, калі вы збіраецеся шмат пунктаў закідваць, мала пунктаў і гэтак далей. Вось, іх там некалькі ўзнагарод. Разгарнем давайте гэтую чытальню. Так, ёсць. І возьмем. Яшчэ один ключик забираем. Блин, Darkroom можа ўзяць. Можна перакінуць. Яшчэ давайте перакінем. Тоннель не варыянт. А ўсё астатняе нам не падыходзіць. Давайте возьмем бібліятэку яшчэ раз. Яшчэ одна бібліятэка і выключым сабе новую кнігу. У нас не хапае зялёнага гэтага зялёнай кнігі. Можа, гід па Рэдзінгтону быў зялёны?
У мене є його те саме, фотки. Зараз я хутенько його знайду. Це фіолетова книга. Повинна бути дитяча книга, насамрэч. Ну, по типу, кожен раз у нас гэта дитячі книги. Тобто у нас не хапає зараз, якої є книги. Зеленої книги казок. У нас недохоп їх. Астатнія гэта больш як журналы. Я зараз листаю по книгах. Не, гайд по Реддингтону, ён просто без колера. Нам патрэбна пошукаць зялёны колер і знайсці кнігу дзіцячую зялёнага колеру. Я не бачу ніводнай зялёнай кнігі за ўвесь час наш. Я нават тады не ведаю, што нам браць, тут нам не патрэбна. Я яшчэ раз возьму, можа, кнігу «Новая падказка», таму што я не упомню... Не, чырвоненькую кнігу... А дзе чырвоны прынц? Яе тут і не было? Давайте тады, не ведаю, гісторыя Арынді, першае выданне. Няхай будзе яна. У мяне ёсць скриншоты той кнігі, але... Ладно ўжо. Патіо давайте. Я спрабую знайсці ключ ад гэтага самага, ад сакрэтнага саду, альбо хоць нейкі шлях, каб мы адчынілі... У нас вельмі ўдала мы дабраліся да антычэмбера, без праблемаў увогуле. У нас нават доступы да яго з усіх бакоў ёсць, але ў нас не адчынены ніводны ўваход у яго. Рычаг зламаны. Можна пакуль пакінуць. З ім мы маглі бы рыдлёвачку зрабіць палепшаную, але зноў жа нам ужо... Мы настолькі далёка ў забеге, што нам і рыдлёвачка-то не вельмі патрэбна. О, пакоі гэтай самай леді. Давайте. У нас ёсць зараз каралева. У нас ёсць нават ключ, блин, ад дзённіка, і у нас мы яго адчыніць не можам. Блин. Калі ён-небудзь канчаецца. Это вельмі рэдкі пакой, мы яго атрымліваем вельмі рэдка. І гэта адзіны, по-моему, пакой каралевы, наколькі я ведаю. Глядзіце, у нас даволі шмат. У нас ёсць... Ці ёсць у нас караля яшчэ нейкія? Калі у нас ёсць кароль, то мы, ў прынцыпе, офіс альбо гэты самыя. Блин, дзе у нас кароль ёсць? Зараз. Гляджу зараз на затачкі. Так. Пешка, пешка, конь. Пешка, король у офісе. І у стадії. Это у навучальному пакою. У нас нема ні офіса, ні стадії. Пам-пам-пам. За доўгі час нам упершыню выпадае гэты пакой. Мы можам яшчэ паўцягваць трошкі пакояў праз цэнтр. Мы можам зараз праз ніз прайсці і трапіць у цэнтр маёнтка. Гэта мы зараз і зробім. Так, зараз вось такім шляхам. Нам патрэбна зараз офіс альбо... Як ён? Офіс альбо стадія, карацей, для навучання. І калі нам выпадуць абодва гэтыя пакоі... Калі нам любы з гэтых пакояў выпадзе, мы можам хутчэй за ўсё пазл вырашыць. З шахамі. Упершыню за доўгі час. Давай, ліфт, опускайся. На жаль, у нас ёсць толькі 3 спробы. То бок, ну, мы літаральна выцягваем 3 пакоі і ўсё. Гем там? Можа быць. Гемы ўжо не важны. Ну, шчыра, гэта не прынцыпова. Можа быць і ёсць. Просто не вельмі важна. У нас 7 гемаў. Нам 3 пакоі адчыніць. Калі гэта будзе крытычна, то гэта мы займёмся. А так, гэта не вельмі важна. Цвік увогуле.
што я заўважыў, дарэчы, пакоі каралевы, ну, ледзі, яны, па-мойму, можа, я памыляюся, яны, па-мойму, заўсёды ў левым баку. Ну, то бок, уздоўж левай сцяны. Я магу памыляцца, але такое адчуванне ёсць. Так, у нас ёсць одна дверь. Обеденная. Блин. Ну, давайте обеденная, няхай будзе. Яшчэ крокаў забяром сабе. Я ў свой час агучваў спецыяльны выпуск Спанч Боба на Раство, можа мне да вас далучыцца. Можна, ну, там усе, большасць людзей не прафесіяналы, людзі вельмі розныя. Тут хутчэй падбіраецца па голасу. Ну, то, што мы рабілі ў Самурай Чамплу, гэта падбіралася, ці падыходзіць чалавеку па голасу, ці яму комфортна, і яшчэ вельмі важны фактар, гэта... блин, ёсць абмежаванне, карацей. З-за таго, што яшчэ ціснем на якасць, гэта патрэбна, каб была магчымасць доступ да вельмі якаснага мікрафона. Вось. У нас мы спецыяльна, каб агучваць на гэты самы, для гэтага. Ну, тут я падумаў, што праблема не ў чалавеке, зараз важна тэхніка. У нас ва ўсіх аднолькавыя мікрафоны, і не ва ўсіх там па тыпу 20 чалавек. Просто, напрыклад, у Мармоле яго калі ты ва Ўроцлаве, то ты можаш. Ну, па тыпу, гэта магчыма. Вось, Мармоль там, і я ў Варшаве, і ў выніку мы як бы на вось два гарады на аднолькавыя мікрафоны записываем, і ў выніку атрымліваецца. Гэта дзеля якасці і простаты таго, каб звадзіць. Бо кожны мікрафон, не ўсе мікрафоны далёка падыдуць да таго, што мы робім. Як вызначылася. Гэта было, ну, скажем так, адкрыццё. Ось, думалі, што дадзім рады з больш простымі мікрафонамі, там, за $50-60. Не халеры. Яны павінны быць дарагія. На тое, што мы спрабуем зрабіць. Вось, таму у выніку да Мармоля там цэлы расклад людзей заходзіць, і яны ў вольны час па тыпу ратацыя амаль кожны дзень новы чалавек, гэта як студыя хата выкарыстоўваецца. У нас вельмі дрэнныя навіны, мне падаецца, каб зданам. Давайте бойлерную выцягну. Блин. Не выпало. Ну вось не выпало. Просто не пашчасціла, зноў жа. У нас няма караля нідзе. Я прапаную на усялякі выпадак, калі я памыляюся, і кароль дзесьці быў, то мы можам... Што мы можам зрабіць? Перкіньце мікра праз плот на мяжы. Каб можна так было. Ну, карацей, калі ў цябе ёсць магчымасць мець Rode, зараз я, NT1, па-мойму, то будзе цудоўна, калі не, я бы хутчэй сказаў, што не, але гэта трэба з Мармолем размаўляць. Таму што жаданне добра, патрэбна якасць мікрафона і гатоўнасць як бы агучваць. І магчыма шмат. І скажем так, быць і рэгулярным чалавекам, так, стабільным. У сэнсе таго, што калі патрэбна штосьці 10 рэплікі перарабіць, што альбо нешта даагучыць, каб можна было разлічваць на чалавека, бо бываюць людзі, якія з'яўляюцца і потым не з'яўляюцца ні разу. То бок, ну, яны агучылі адну ролю, і нават калі яна недапрацаваная, патрэбна нешта зрабіць, чалавека можна чакаць некалькі месяцаў, а гэта вельмі запавольвае працэс. Ну, гэта вельмі. Гемы ў гэтай скрыні, магчыма, праўда? Блакітная скрыня кажа праўду, і калі гэта скрыня павінна хлусіць, альбо гэтыя дзве скрыні хлусяць. Мне падаецца, гэтая скрыня хлусіць. Блин. Я не разумею. Зараз. Ось, так-то метаігорый, я бы шчаслівы. Тут з перакладам значна прасцей падключыцца. З перакладам мне нам без розніцы, дзе вы знаходзіцеся. Ваш вольны час, вы карыстаецеся вольным часам, працы да халеры, ну, па тыпу дыялогаў, апрацоўваць іх шмат, іх колькі там, 573 дыялога. Вось, нейкія маленькія, нейкія вялікія. Вы робіце тое, абіраеце тыя дыялогі, якія вы думаеце, вы можете адолець, вы абіраеце, робіце іх са сваім тэмпам, мы дадаем у версіі тое, што гатова.
Калі тое, што вы зробіце, патрэбна яшчэ дапрацоўваць, вычытка ідзе як мінімум 3 людзьмі, і калі памылкі нейкія знаходзяцца, яны, ну, абмяркоўваюцца, альбо не абмяркоўваюцца і проста пытаюцца выправіць, яны выпраўляюцца, і пакуль не будзе гатова, дыялог проста не ўходзіць у версію новую. То бок мы як бы скончваем кожным дыялогам і кажам, што ў прынцыпе мы з ім скончылі. Калі будзе нешта, нейкія праблемы, патрэбна будзе ўправляць, гэта хутчэй за ўсё будзе наступная ратацыя, калі мы пройдзем усе дыялогі, можа быць, мы нешта будзем яшчэ паліраваць. Вось такое. З дыялогамі значна, ну, з Disco Elysium падключыцца значна прасцей, працэс наладжаны і як бы працэс ідзе. Так, тут як бы папрасцей з гэтым. Ніякіх мікрафонаў і да халеры грошай вам не патрэбна, патрэбны ваш вольны час і гатоўнасць пасядзець са мной у першы раз, дзесьці паўгадзінкі, гадзінку, я вам усё патлумачу, як у нас працуе, чым карыстацца, якімі прыладамі будзе вам зручней і як гэта выглядае. Ну, як выглядае дыялог, як ён перакладаецца. Дарэчы, я думаў зладзіць стрым, можа быць, заўтра, тупо пасядзець. У мяне там я выпраўляў адзін дыялог, і да мерагаловага, якога я пачаў, я так і не вярнуўся. Вось, мерагаловага хацелася б дарабіць, а ён не вельмі складаны. Мерагаловы, дарэчы, вельмі даволі просты персонаж для выпраўлення, і што не дзіўна, што дзіўна насамрэч, я думаю, будзе складаней. Вось, я пасяджу яшчэ, хацеў бы з ім пасядзець, але часу я знайсці не вельмі магу. Думаю, можа на стрыме гэта пасядзець, тым больш, што хочацца перабіцца ад Блюпрынца. Мне пазлаў складанасцяў на галаву маю нешта занадта. Вось. Гемы ў гэтай скрыні. Гэта можа быць праўдай. Але тады атрымліваецца, усе скрыні кажуць праўду. І гэта не можа быць так. Калі гэта скрыня хлусіць, то атрымліваецца, і гэтыя кажуць праўду, то па гэтай логіцы павінна быць у белай. Калі гэтыя дзве пакажуць праўду. Давайте паспрабуем белую. Я магу не мець рацыю. Я меў рацыю. Кайфы. Прыемна быць разумным, але, на жаль, не ўсе пазлы тут мне так даюцца лёгка. Так, у нас закрыты ўсе магчымасці. Я прапаную, мы зараз пойдзем у пачатак маёнтка, ну, у сэнсе, у той да шахаў, і паспрабуем проста натыркаць. Можа быць, у нейкім пакоі ўсё ж такі ёсць кароль, і я проста не ведаю пра гэта. Вось. Таму што нам літаральна, хутчэй за ўсё, не хапае толькі караля. Вы бачыце, у нас амаль увесь маёнтак запоўнены, у нас не хапае 2 пакояў там для запаўнення маёнтка. Это будзе вельмі шкада проста. Калі мы зараз тупа за майго неведання, з таго, што я не заўважыў дзесьці фігурку караля, мы зараз проста не атрымаем сабе вырашаны пазл, які вырашаецца ўжо невядома колькі часу. Так, ідзем на вуліцу. Ёсць. Ёсць. І мы ідзем. Я занадта далёка пайшоў. Нам патрэбна вось на гэты ліфт. Ліфт уніз, калі ласка. Ось, калі вы жадаеце далучыцца да пераклада Disco Elysium, дарэчы, пішыце на пошту. Пошта ёсць у мяне у гэтым самым апісанні канала. Яна насамрэч проста angry.ralev@gmail.com. Ну, я думаю, можна і так зрабіць. Але калі што, калі вы не ўпэўнены, што набярэце, можете пашукаць у мяне амаль ва ўсіх соцсетках ёсць для сувязі вось гэтая пошта. Я яе рэгулярна правяраю. Амаль кожны дзень. Раней правяраў кожны дзень, але зараз я ў отпуске і лянюся шмат якія рэчы рабіць, таму выбачце, зараз раз у пэўны час правяраю. Так, гэта кароль, вось гэта кароль у нас. Пробуем тыркаць. Просто натыркаць. Ну, па тыпу, можа быць, нейкі з пакояў мае ў сабе караля. Ён засвеціцца, калі ён на правільнай пазіцыі. Падаецца, што не. Калі, я правильно, бачыце, каралева правільна. Біскуп быў у румпусе, вось тут. Вежа будзе дзесьці тут. Вось она. Пешак да халеры, насамрэч. Вось она. Конь. Можа быць. Конь трошки паскал. Па-моему, папярэдні раз нам не хапіла коня. Вось конь. І караля нам не хапае.
У нас для пазла літаральна не хапіла одной фігури, якою, ну, не той, каб супер складана атрымаць. Эх, бяда, бяда, ну, што ж рабіць? Так, добра. Ладно. Раз такая справа, у нас ёсць дзе скончыць дзень. Типу, пакой адпачынку. Так, у нас ёсць пакой адпачынку, пойдзем да яго. І просто скончваем гэты дзень. На жаль, мы былі літаральна ў адным кроке ад рашэння пазла з... Ну, гэта нават уже не пазл, гэта вядома, што патрэбна зрабіць, нам просто патрэбна, каб пашчасціла. А вось. Ну і, дарэчы, каб разгрузіць галаву, можа быць, таму што там ёсць у нас пазл на мову, які я шчыра не ведаю, нешта мяне ламае яго рабіць, плюс яшчэ чытаць ёсць гісторыя гэтага, ну, гэтай краіны, гэтага сусвета. Можна пачытаць было бы гісторыю, але яна таксама, як я зразумеў, патрэбна толькі для экзамена у гульне. І калі гэта так, то я бы пакуль адклаў гэта на потым, калі я буду гатовы. В принципе, пофиг тут. Я бы адклаў гэта на потым, і зараз бы парабіў тое, што разгружае галаву, а разгружае галаву нам гэта спрабаваць рабіць забегі. Гэта мы ўжо ведаем, як рабіць без праблемаў. Робім забегі, спрабуем выкласці гэтыя фігуры, спрабуем зайсці, я яшчэ раз жадаю зайсці ў антычэмбер вось туды, каб, можа быць, сабе... Дарэчы, я не павінен нічога пакласці сабе. Той гіпермолат, так? Я там... Чакайце, гіпермолат я не забіраю. То бок я яго ўзяў, ну, тыпу, адчыніў шафу, але не забраў з сабою. На Frostpunk першы адправіцца D500. Дзякую вялікі. Вось. Па галасаванню. Як працуе галасаванне? У чацвер, а 12 па Польшы, а зараз 14 па Мінску. Я блытаю зараз. Колькі у нас розніца? У 2 гадзіны ж, правильно? Я не блытаю? Либо блытаю. Зараз. Колькі зараз часу? Мінск. Тайм. 12:53 у Мінску. А у нас 1 гадзіна розніца зараз. А 12 па Польшы, а 13 па Мінску. У нас канец галасавання на пятніцу. Гульня, якая апынулася ў топе, топ-1. У яе мы гуляем у гэтую жа пятніцу, то бок чацвер галасавання, адразу на наступны дзень мы гуляем у тую гульню, якая апынулася на першым месцы ў галасаванні. Гэтая гульня у той жа момант, калі яна перамагае, апускаецца ў 0 галасавання, і яна павінна прабрацца зноў у пачатак, каб мы зноў яе пагулялі. Мы будзем такім чынам, мы звычайна мы праходзім некаторыя гульні такім чынам, напрыклад, калі ёсць вялікая зацікаўленасць у нейкай пэўнай гульне. Пры гэтым у нас ёсць яшчэ рулетачка. Рулетка адбываецца ў пятніцу, якраз такі на стрыме па галасаванню. Мы круцім рулетачку і вызначаем, якая гульня будзе на аўторак. Гульні бяруцца са спіса галасавання, і чым больш пунктаў у гэтай гульні, тым больш верагодна, што яна пераможа. Такім чынам можна, у прынцыпе, нават калі у вас не той, каб шмат пунктаў, не бясконцасць, вось, у вас ёсць верагоднасць перамагчы, нават з гэтым. Так, мы ў гэтым пакоі скончым. Молата я не бачу. Можа воркшоп зайсці яшчэ па дарозе. У нас 59 крокаў. Давайте ў воркшоп зойдзем, паэксперыментуем, можа. У нас даволі шмат прадметаў. Я бы жадаў паглядзець, што можна атрымаць. Воркшоп. Ну, давайте вернемся ў воркшоп. Крокаў просто да халеры. Я жадаю разабрацца з воркшопам до конца. У мяне не хапае нейкага аднаго рэцэпта для воркшопа. Так, вось ён. В воркшопе у нас набор адмычак, які не спалучаюцца ні з чым. Так, гэта у нас з рыдлёвачкай спалучаецца, і мы можам... Хутчэй за ўсё з батарэйкай ён, па-моему, там спалучаецца, і мы атрымліваем сабе гіперрыдлёўку. Павелічальнае шкло ні з чым не спалучаецца. Пачакайце, так, павелічальнае шкло, так яго. Абутак ні з чым. Фон ні з чым. Картка ні з чым, маска ні з чым, ну і гэта ўжо было пераправерана зусім. Нават нічога зрабіць не можам. Добра, ідзем у пакой для адпачынку і скончваем дзень. Мы тады ключ-картку сабе на наступны дзень атрымаем адразу. Так, ёсць, канец дня, адпачываем.
у нас ёсць магчымасць у пакоях гаспадыні адчыніць яе дзённік, калі нам пашчасціць. Так. Блін, які запоўнены маёнтак? Мы амаль поўны маёнтак зрабілі. У 45 пакояў. Захаваць і працягнуць. На вуліцы нешта там капаюць, грузяць, я не ведаю. Я спадзяюся, не перашкаджаю вам. Бо яно час ад часу там грымяць. Для тых, каму цікава, бачыце, у Люцыка там злева нешта тырчыць. Такая штука, мяккая. Гэта яго ляжаначка. Вось, яна таксама на стале, толькі вось, як вы разумееце, скрыня мае большую папулярнасць. Вось, таму што вы яшчэ ні разу не бачылі яго на гэтым самым ляжанцы. Вось яна, набываеш ляжаначкі, а скрынка ўсё роўна. Просто звычайная скрыня дастаўкі, і яна значна лепей. У нас гэтых скрынак па дому. Лучше кніга пагрызці. Ну вось гэтая скрыня, яе ратуе тое, што яна там двуслойная, і яна яшчэ, яны не прагрызаюць яе. Вось, там складана яе прагрызці. Экзамен я сёння не жадаю рабіць, нахрен. Не, дзякуй. Мой мозг зараз не падрыхтаваны да гэтага, я жадаю трошкі адпачыць ужо. У мяне ёсць ключ-картка, якую можна абмяніць на срэбраны ключ. Не, ключ-картка значна мацней. Ідзем назад. Я люблю толькі нізкія скрынкі. А яны ў цябе іх грызуць? Бо мае, яны рэальна, ну, яны грызуць, яны не глытаюць іх, яны проста адгрызаюць кавалак і кідаюць. Вось, дарэчы, гэта вельмі дрэнна, калі яны іх грызуць, ну, тыпу, з'ядаюць. Гэта трэба тады наадварот іх пазбаўляць ад любых скрынь. Вось, а мы, звычайна, ну, з-за таго, што яны іх не з'ядаюць, яны іх проста ўплёўваюць. Гэта, ў прынцыпе, даволі добра, таму што яны тады і точаць зубы, ну, ім, па тыпу, прыемней, ім прыемна пагрызць. Ну, каты любяць такое. А по типу палочки потрібно давати. Ну, нечто такое. Каб у котов было что погрызть. Это довольно важно для них. Давайте вось брейкер гэты бокс поставим. Ён мне не вельмі патрэбны, я калі яго ўзяў, зразумеў, што мне не вельмі патрэбны. Карткавую сістэму мне адключаць не патрэбна, таму што яна і так ёсць. Але няхай будзе. Так, котка грызе таксама раскідвае. Так, у нас скрыні ўходзіць вельмі хутка. У нас нават здаравенная скрыня можа ўйсці за дзень. Ну, не за дзень, выбачаюся, за тыдзень. Вось. Здаравенная скрыня такая по типу на доставку, я не ведаю. Мы, напрыклад, дастаўляем то, што складана цягнуць, а гэта напаўнитель для катячага туалета, і мы звычайна здаравенныя пакеты набываем. І вось такое яны могуць разгрызць такую здаравенную скрыню для здаравеннага мяшка. Яны разгрузаюць за тыдзень спакойна. Так. Я згубіў сваё я зараз толькі магу ацаніць, наколькі мне не пашчасціла. У мяне скончылася благословленне на тое, што за гемы я магу паварочваць пакоя. Трэба дастаўка скрыняў. Ну, мы даволі часта бярэм штосьці, заказваем, і яно прыязджае да нас, таму скрынак заўсёды хапае. У нас ёсць ратацыя скрынь, і яны якраз вось атрымліваюць сабе, нешта прагрызаюць, і яно выкідваецца, ідзе наступная скрыня ўжо, так што, ў прынцыпе, скрынак хапае. Так, давайте вялікую шафу зробім. Опа, компас. Прадметам яшчэ шчасціць будзе ў забеге. Вось гэты пакой. Я бы лічыў, што гэты пакой насамрэч каралеўскі таксама. Ну, по типу, гэта яе шафа, ну, гэтай гаспадыні. Вось толькі тут ёсць толькі пешка. Вось у чым праблема. Фігура пешкі. На жаль. Так, калідор альбо канферэнц-заля. Давайте канферэнц-залю. Яна, па-першае, добра разыходзіцца, а па-другое, усе прадметы, якія будуць раскідвацца па маёнтку, будуць збірацца ў адным месцы. Гэта заўсёды прыемна. Спальня. Спальня пакуль не патрэбна. Давайте кухня, і на ёй мы набудзем просто сабе гэтых самых, гэтай ежы. Яшчэ. Што там? А, вось ключик. Ага, так. Дадае 10 крокаў і пакой, гэта самае, ранішні пакой да сённяшняга драфт-пула давайте возьмем. Гэта даволі крутая штука. Сэндвіч яшчэ забіраем. Бананы. Блин, бананы. Давайте грошы пакуль пакінем.
Яшчэ я бачыў, што на кухні можна даведацца, што сёння будзе ў абедзенным меню, скажем так. Ну, па тыпу у абедзеннай зале. Толькі як гэта даведацца, я не ўпэўнены. Аб гэтым проста казалася. Я ўсё яшчэ не вельмі ўпэўнены, як гэта ты вызначаеш, па якому прынцыпу. Так. Спальню можа. А, не, у нас там і так ёсць калідор. Давайте прамы праход зробім. Трошки далей зайсці, каб. Гараж. Ну, гараж адразу тупіком будзе. Это не вельмі круто. Тут мы можем гемы зарабіць. Гемы карысная штука. Можем зарабіць. Яны могуць і не зарабіцца, ні халеры. Так, яшчэ ёсць. Монетка. Усё. Так. Скрыня каля гэтай скрыні мае ў сабе гемы. Скрыня каля гэтай скрыні кажа праўду. А гэтая скрыня... Скрыня каля гэтай скрыні кажа хлусню. Ну, гэтая скрыня дакладна кажа праўду. Таму што хоць адна скрыня павінна казаць праўду. Вось. Таму дзве праўды гэта хлусня, і тады гемы знаходзяцца ў белай скрыні. Оп. Такія малайчынка кожны раз прыемна, а? Слухайце. Так, гэтая заля... Я магу сам сабе... Можна выцягваць пакой, які мы ўжо выцягвалі сёння. Блин. Давайте школьны пакой лепей. Каб у нас быў праход далей, выключна дзеля гэтага. Таму што зноў жа школу я не збіраюся сёння праходзіць. Нафіг яе. Я пазбягаю зараз. Воркшоп трэба перавыцягнуць. Воркшоп я не вельмі разлічваю. Можна сабе зрабіць рыдлёўку з металодэтэктарам. Чаму бы не, дарэчы. Рыдлёўку з металодэтэктарам зробім і не будзем дзяўбаць сабе галаву. О, блин, батарэйка выпала. А з батарэйкай ўжо хочацца і зрабіць і больш моцную гэтую рыдлёвачку. Мне ж патрэбна зламаны рычаг для гэтага. Нагадай, калі ласка, а чаго мы імкнемся дасягнуць у гульне? Знайсці 46-й пакой. Вось што мы спрабуем знайсці. 46-й пакой дзесьці знаходзіцца. Дзе? Не магу табе адказаць на гэтае пытанне. Давайте вось гэта, калі капаемся... Блин. Калі капаемся, адчыняюцца ўсе дзверы. Вось гэта возьмем. Опа, гем. «46-й пакой». Умова... Калі мы знойдзем 46-й... Сам факт таго, што мы знойдзем 46-й пакой, гэта умова, па якой мы атрымаем спадчыну маёнтак і ўсю маёмасць Tinka Corporation, якая належала нашаму дзядзьке. Гэта умова. Але ён вялікі фанат пазлаў, як вы ўжо магчыма здагадаліся, ён вялікі фанат пазлаў, і яго маёнтак сам па сабе вельмі складаны. Як я зразумеў, у гэтым сусвеце будаваць такія маёнткі гэта нармальна. Ну, то бок гэта не нешта надзвычайнае. Толькі ён яшчэ і ускладніў свой маёнтак. 46-й павінен быць прыбіральнай, бо 46-й гэта X ці Y. Што? Я зараз трошки не зразумеў, што? Я про X ці Y. Ты про літару? Нумар літары? Калідор. Давайте. Няхай будзе фае. Хромосомы. Усё. Так. Так, давайте калідор бахнем сюды. І гэта будзе калідор, які вядзе у гэта самае. Удалося, альбо што нешта пікнуло? Удалося. Ідзем сюды, штосьці адкапаем. Смецце, вядома. Можа яшчэ зайсці на абменны пункт і паспрабаваць нашы рэчы абмяняць на штосьці яшчэ? Давайте абмяняем. Можа быць мы... Я бы жадаў атрымаць ключ ад сакрэтнага саду і зрабіць сабе сакрэтны сад пры магчымасці. Давайте сходзім на гандлёвы пост.
Нам патрэбна яшчэ нейкім чынам атрымаць сабе яшчэ адзін ключ ад падвалу. І калі ён у нас будзе, мы зможам вырашыць праблему ўнізе ўвогуле пад фонтанам, там прайсці гэта далей. Знойдзеш прыбіранню і маёнтак твой, мае рацыю. Ну, блін, так. Дарэчы, прыбіранню мы ўжо бачылі, гэта нічога тут дзіўнага. Ключ-картка не, метал-дэтектор на ключ не, маска на павелічальнае шкло не, рыдлёўка на ключы ад машыны не, солт-шейкер на павелічальнае шкло не, компас. Фігня нейкую прапаную. Фігню, рэальна фігня поўная. Не обмен, а обман. Ну, добра, хоць штосьці навыкапалі. Не просто так збегалі. Так. Тады канферэнц-залю падыдзем. Там за ёй можна яшчэ адзін пакой адкрыць. Поставить вот сюда. Ключник альбо грош. Давайте ключник. Я жадаю спецыяльны ключ паспрабаваць зрабіць. Набор адмычак, спецыяльны ключ, калі ласка. Калі ласка адсада, ну калі ласка. Ёсць адсада. Цудоўна. Ключей у нас, ну, плюс-мінус хапае, калі што мы купім яшчэ. Ну, калі у нас грошы будуць. Бяром. Наша мэта, навошта гэты сакрэтны сад? Сакрэтны сад дазваляе адчыніць ажно 2 дзвяры у гэтым самым, у антычэмбер, то бок у прыхожай той. Я жадаю яе трапіць, таму што, па-мойму, канкрэтна ў ёй мы ў папярэдні раз і атрымалі свой гэты... Блин, давайте спальню. Конкретно там мы атрымалі свой ключ ад падвала. Можа быць, калі мы пройдзем туды яшчэ раз, мы атрымаем яшчэ адзін ключ. Я на гэта спадзяюся, але верагоднасць гэтага таксама не 100%. Так, гэта у нас зачынена, і давайте зараз вось тут мы і паспрабуем... Не, давайте вось так, просто звычайным ключом пакуль адчынім, потому што мы... Тут ёсць верагоднасць, вось царква. Адчынім праходу 2 бакі. І вось тут зараз, калі дзесьці зачынена штосьці будзе, мы сабе... Абедзеная заля. Давайте. Дарэчы, салонка час ад часу ёсць, але мне падае... салонку я ўжо набыў. Так, і тут... Альбо сабе яшчэ праход зрабіць, альбо... Кожны раз, калі мы выцягваем спальню, мы атрымліваем... Не, давайте будуар. Мне гемаў недастаткова, каб... Я лепей пакінуў бы гэта адзін гем. Набыць бы гемаў дзе? Лабараторыя, пакой бяспекі і пэнтрі. Ну, пэнтрі. Таму што зноў жа я эканомлю гемы зараз. І бананчык. Ну, добра. А гемы я у камісарыяце, па-моему, ўсё набыў, усё, што там было. Таму гемы у нас, вось колькі ёсць гемаў зараз, толькі ёсць. Рызыкнем давайте. Сакрэтны сад гэты. Ён проста адчыніць яго. Чмурэненька. Чмурэненька. Ну, і рычаг яшчэ знайшлі. Ну, добра. Правы пайшлі ўгару. Нам патрэбна зараз пачыняем 2 ўваходы. Ну ладно, давайте хотя бы так. Я не памятаю, што і куды там круціць, але зараз, калі мы ўсе 3 будзем пракручваць адначасова, то мы, ў прынцыпе, атрымаем патрэбны результат. Оп, рычажок справа. Цудоўна, гэта тое, што патрэбна. Вось, адчыняем праход справа альбо злева і спрабуем трапіць у іх. Калі нам пашчасціць, мы яшчэ і праход знізу, ну, па тыпу, паўднёвы адчынім. І будзем мець сабе яшчэ дадатковую штуку. Так што толькі дабрацца туды зараз будзе галоўнае. І з правільнага боку. Пакуль што з правільнага боку будзе важна. Вось гэта я не памятаю, што ён дае. Вось гэты сімбаль.
Які мы, по-моему, расшифравалі, але сэнсу ў гэтым няма. Мне, по-моему, нават запісана, зараз я пачытаю. А, блин, дзесьці шукаць трэба ў нотатках. І яшчэ адзін рычаг, толькі злева. І ёсць. Акуратнаса даволі моцная штука. Калі ты жадаеш трапіць вось канкрэтна ў античэмбер, вось гэты, у прыхожую, то гэта ён. Ён твой сябар. Так. Можам сюды паспрабаваць. Зараз галоўнае не закрываць сабе магчымасці, а пакідаць іх наадварот. Ён спіць, так. Гэта не малюнак. Ён час ад часу рухаецца. Кніга. Гісторыя Рынді. Але яна чорная. Ну, у нас, у прынцыпе, ёсць скріншоты яе. Зараз я яе чытаць не вельмі жадаю. Калі-небудзь я дабяруся і прачытаю яе. Вестибюль, сакрэтны праход. Давайте, блин, сакрэтны праход, ён як бы круто, але не. Зараз канкрэтна не. О, блин, гэта ключы нам дасць. І дрэнна. Дрэнна. Давайте пакой адпачынку. Можа быць. І вітаю ў чаце, дарэчы. Так. Давайте пазл з лічбамі 14. Гэта матэматыка. Мы складваем лічбы, і колеры адказваюць нам, якое дзеянне патрэбна зрабіць. Скласці, адняць, памножыць, падзяліць. 12 плюс 4, гэта будзе 16. 16 мінус 5, гэта 11. 11 памножыць на 2, гэта 22. І падзяліць на 11, гэта 2. Націскаем на двойку. 1 у квадраце, гэта 1. 1 памножыць на 3 і памножыць на 10, гэта будзе 30. І падзяліць на 15, зноў 2. 10 мінус 4 і мінус 5, гэта 1. 1 у квадраце, гэта 1. Памножыць на 14, гэта 14. Готово. І 2 ключа у нас ёсць. Ключы, канешне, добра. Але б мне гемы. Оу. Morning Room. Нам патрэбны ён, таму што нам патрэбны гемы. І хоць ты забейся. Так. Штосьці тут было ў гэтым пакоі? Я памятаю, што тут была нейкая унікальная штука. Ну, газетка ёсць, але гэта не вельмі важна, насамрэч. О, дыск! Дакладна, я памятаю, тут дыск быў, які я павінен данесці да пакоя бяспекі. Альбо... Дзесьці хоць адзін тэрмінал у мяне ёсць? У мяне сёння ніводнага тэрмінала. Трывога. У нас няма тэрмінала. Нам патрэбны хоць які тэрмінал. Альбо пакой бяспекі падыдзе, альбо офіс, альбо штосьці. Лабараторыя падыдзе. Абсерваторыя ёсць. Але мы возьмем помпу. Зноў жа мы эканомім сабе крокі. Кожны вечар Олег па варшаўскіх пабах у спаборніцтвах па матэматыцы ўдзельнічае на трапнасць. Каб яно так было. Я ж тады не перажыву столькі. О, дарэчы, бяспека. Так, нам толькі бяспека і падыдзе. Яно ідэальнае, па-першае, мы можам гэтую дыскетку выкарыстаць. Першую дыскетку. Гэта перманентнае паляпшэнне выпадковага пакою. Пакуль што нічога надзвычайнага, гэты пакой лічыцца як два ложкі, ну, две спальні адначасова. І ў прынцыпе, гэта вельмі неблага. Так. Калі у вас два калідора ў маёнтку, калі выцягваеце гэты пакой, падвойце свае ключы. Ага, можна падвоіваць штукі розныя, так? Падвоіць грошы, падвоіць ключы, падвоіць гемы. Падвоіць гемы, вядома. Ну, гемы, яны часта з'яўляюцца адзінай рэчу, якую мы не можам... Ключы мы можам здабываць. Мы можам нават забіць на... Ну,
Скажем так, у нас есть способы обыходить ключи, просто предметом, так? Я бы сказал, что гемы. Коли у вас 2 зеленых покоя. 2 зеленых покоя я надзвычайно шмат не набираюся, тому давайте зеленые покои. Нехай так буде. Коли у вас докладно 2. Так, і грошики. Грошики гэта добра. Грошки ўсё менш і менш становятся нейкай важнай штукай у гульне, шчыра. Калідор, блин, Тувкоў, давайте разгарнем яго вось управа, вось так. Нам зараз трэба выцягнуць вельмі падыходзячы пакой. Падыходзячы пакой, я маю на ўвазе, нам патрэбна, каб ён паварочваў управа, таму што так мы трапім толькі ў антычэмбер, і іншага шляху у нас няма. Ну, нам трошкі заблакаваліся тут праходы ўсе. Я дзеля гемаў усё гэта ўзяў. Сховішча, блин, сховішча заўсёды добра, але не ў гэты раз. Это заля. И мы заходим. У нас есть ключ. Яны выдаюць больш ключей. Каб працягнуць ісці наверх, ты павінен пайсці ўніз. Я дурны. Калі б я здагадаўся да гэтага раней, фонтан быў пад рукою увесь гэты час. Шчыра, гэта была не такая праблема. Так. О, дарэчы. Мы зараз ідзем назад, мы ідзем да фонтана і адчыняем фонтан. Гэта наш перманентны адлок яшчэ адзін. Для тых, хто прапусціў і не ведае ўвогуле пра гульню, што адбываецца. Мы, Саймон, хлопчык 14 гадоў, які атрымаў маёнтак скажем так, атрымаў вялікую велізарную спадчыну аднаго вельмі знакамітага чалавека. Яго маёнтак і яго кампанію. Але каб ён гэта ўсё, скажем так, атрымаў да канца, ён павінен знайсці 46 пакой у маёнтку, у якім ёсць толькі 45 пакояў. Мы ўсё яшчэ шукаем гэты 46 пакой, але маёнтак поўны загадак. Яго стваральнік вельмі іх любіў. Я не там згарнуў. Я быў іншы бок ісці. Стваральнік маёнтка вельмі любіў загадкі, і гэтаму маёнтку вельмі шмат гадоў. Ён старажытны, старэй за мясцовыя гарады. І ў ім шмат сакрэтаў і кніг, якія могуць расказваць нейкія гісторыі пра гэты сусвет. Гэты сусвет не самы звычайны, гэта не наш сусвет. Так, можа выйдзем тут і там абыдзем. Мне падаецца, я па прамой. Так, я па прамой менш крокаў скарыстаю. Вось. Ён гэтым скарыстаўся, і мы праходзім гэты маёнтак. Але чым больш мы даведваемся пра маёнтак, тым больш загадак становіцца. І пазлаў тут да халеры. Гэта гульня поўная пазлаў, але яны не проста самі па сабе, кожны пазл сам у сабе. Не, усе пазлы звязаныя. І калі вы даведваецеся ў адным месцы пра што-небудзь, гэта падказка на пазл у іншым месцы. У выніку гэта ўсё ускладняецца і ускладняецца. Зараз мы трапляем у падвал з іншага боку. Мы ніколі не траплялі сюды з гэтай паловы. У нас нават ёсць мапа гэтага месца, але ніколі з гэтага боку мы не прыходзілі. Вось, глядзіце. А што, і лодкай я магу карыстацца зараз, але бо мне, я так разумею, мне патрэбна у помпавым пакоі зліць літаральна одну крышачку, одну полосачку. І тады я змагу падарожнічаць з аднаго боку на іншы. Давайте пакуль даследуем яшчэ. Гэта наш перманентны адлок, мы зараз заўсёды зможам сюды трапляць. Помпа у нас, дарэчы, сёння таксама ёсць. Вось, таму мы можам скарыстацца. Так. Блин, нам патрэбна будзе яшчэ запаліць. Бачыце? Яшчэ свечкі. Але гэта хутчэй за ўсё запаліць трэба пазлам. О, яшчэ адзін дыск. Яшчэ адна палова мапы. Толькі вось закопаны план. Пробка 10. У падвале. Я ведаю, дзе гэта. У нас ёсць рыдлёўка? Ёсць рыдлёўка. Закапаем. На жаль, у нас няма чым запаліць гэтыя свечкі зараз. Нам патрэбна спецыяльны прадмет зрабіць. Які мы можам зрабіць, не? Мы можам яго зрабіць. Мы можам зрабіць гэты прадмет. Блин, слухайце, калі у нас крокаў на ўсё хопіць, то трэба прадумаць зараз план наш. Але нам патрэбна яшчэ і падвал даследаваць гэта. Так, давайте думаць. Карацей. Каб перасоўвацца паміж двумя бакамі гэтага падзямелля, нам патрэбна гэтае самае. Яно закрытае? Ну, вось гэта падстава. І гэта я магу рухаць.
Эта штука закрытая. Давайте я зраблю сабе. Хутчэй за ўсё. Один раз сюды пройдем. Ён старажытны, але будуем яго зараз. І чамусьці будуем яго мы, 14-гадовы шкет. Ну, як бы умовы маёнтка. Глядзіце, я адсюль не магу просто так атрымаць. Мне патрэбна перасунуць гэтую ваганетку ў іншы бок. Мы адсоўваем гэтую ваганетку. І такім чынам адчыняецца праход там. На жаль, гэта блакуе нам праход адсюль. То бок мы не можам абысці просто так. І гэтым мы займацца не будзем, гэтым мы можам заняцца ў любы дзень. У нас зараз усе праходы адчыненыя. Нам зараз трэба зрабіць. Па-першае, у нас ёсць дыск, які знікне сёння. Таму трэба скарыстацца ім зараз. Мы пойдзем зараз зноў да гэтага самага, да тэрмінала. Гэта прыярытэтней, чым што-небудзь, што мы не рабілі зараз. Але трэба прапланаваць свой шлях, у нас 43 крокі засталося. Калі мы пройдзем праз цэнтр і выйдзем... Так, у нас дзе? Security у нас амаль у самым канцы, так? Прапаную ісці туды, а потым у помпе, раз уж мы там будзем, паспрабаваць знізіць узровень вады роўна на 1. Роўненька на 1 знізіць. Гэта будзе наш пазл, так? Акрамя гэтага мы за сёння можам яшчэ зрабіць у воркшопе, які знаходзіцца па гэты бок гэтага самага маёнтку. Туды мы зараз не пойдзем. Калі у нас атрымаецца, то пойдзем, але гэта ўжо як пашчасціць. Нам патрэбна у воркшопе паспрабаваць зрабіць запалку і запаліць тыя свечкі ўнізе. Такім чынам мы нешта атрымаем яшчэ. У прынцыпе, ўсё. Так, усё. Ідзем. Так. Я ж не памыліўся зараз? Не памыліўся, ўсё добра. Там я нідзе спалучыцца тэарэтычна не магу? Не магу. Не буду выкарыстоўваць зараз, не буду рызыкаваць, гэта важна. Максімальна асцярожна ідзем. Пробуем атрымаць як мага больш сабе перавагі на потым. Так, потым налево. Там мы ўжо ўсё адчынілі. Вяртаемся назад. Помпа пазней трошки. Дыск. Нам патрэбна у падвал, дарэчы. Вось будзем зараз вяртацца, і мы ў падвал спусцімся. Парлар. О, мы можам яго палепшыць. А чым мы яго можам палепшыць? Пазл стане прасцей, альбо што? 2 ключыка для таго, каб адчыняць, то бок прасцей пазл вырашаць, але мы яго і так добра вырашаем. 3 гема замест 2. Гэта добра. Ён становіцца чырвоным пакоем, і колькасць узнагароды становіцца роўнай больш узнагарода гэты самы як бы вы атрымліваеце колькасць гемаў раўную колькасці чырвоных пакояў у вашым маёнтку. То бок калі мы гулялі бы пра чорныя пакоі, гэта было бы вельмі моцная штука. Але калі мы неправільную скрыню адчынім, мы губляем 30 крокаў. Не, гэта занадта складана. Я бы лепей сабе просто просто плюс 1 гем заўсёды атрымліваў. Таму што проста чырвоныя пакоі мы... Калі б там была падвоеная колькасць чырвоных пакояў, я бы пагадзіўся. Таму што я так-то ў асноўным пазбягаю чырвоных пакояў. Я праз іх не гуляю. Ось. Але цікава было б паглядзець на дызайн яго чырвоненькі. Гэта было бы цікавенька. Ну ладно, не наш варыянт. Так, у рэзервуары дакладна 1, так? Давайте тады... Як нам атрымаць 1? Гэта пытанне. Мы можам у басейн пераліць 1 і... ну давайте, у басейн мы пераліваем 1. Так? У басейн пераліваем 1. Басейн у нас гэта 6. Так? Забираю з резервуара 4, а 1 заливается у пул, і застаецца ў резервуары, у гэтай штуцы у нас застаецца ў танкеры, застаецца 3, і гэтыя 3 мы заливаем назад. Вось такая штука. Тады з резервуара 2 пераходзіць у першы танкер.
Перепровіряємо, ці усі помпи наладжені. Вітаю, Оч Potato. У нас даволі удалы забег. Мы адразу шмат штукаў мы адчынілі другую палову падзямелля. У нас ёсць зараз магчымасць яшчэ наладзіць так, каб лодку можна было выкарыстоўваць паміж двумя паловамі падзямелля. І можа быць, мы можам там накруціць гэты самы, як ён, такі вялікі пакой з шасцярнёй, мастом шасцярнёй. Можа быць, мы гэта зробім. Ну і калі пашчасціць, мы яшчэ і ў воркшопе зробім запальваючую штуку і запалім там гэты самы агеньчыкі. Але вось у гэта я мала веру, таму што нам занадта шмат крокаў патрэбна, каб трапіць туды. Гэта 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 толькі каб сюды трапіць. 15 каб трапіць, і кухні мы не бачылі, так? Ну, калі б мы кухню знайшлі, то... не, кухня у нас уже ёсць. Мы бананы ж не набывалі, так? Ну, хотя мы праз бананы можам выцягнуць гэта. Ну, там 15 крокаў як бы ёсць, але, зноў жа, крокі назад яшчэ патрэбна скарыстаць, каб датупаць. Ладно, у першую чаргу помпа. У першую чаргу помпа. Гэта праз цэнтральную рэч, і мы выстаўляем яе ў гэтую пазіцыю. І рэзервуар. З рэзервуара зараз пералецца 4 штукі. У танкера наш выпаўняецца. Потым мы ў басейн заліваем яшчэ адну. Басейн яшчэ адна. Ёсць. Я нешта не так зрабіў. Басейн. Наадварот, у адваротным напрамку. Униз. Вось оно забирае одну, у выніку у нас застаецца 3. І зараз мы разгортваем і назад у резервуар заливаем 3 штуки. Ёсць. Атрымалася. Добра, тады мы можам унізе узяць і перасунуцца праз ваду. Так, давайте тупаем спачатку да Foundation. Не, Foundation нам не падыдзе пад нашу мэту. Так, ён нам не зусім... Ён нам падыдзе, але не зусім. Нам бы на вуліцу выбрацца. Давайте дойдем до Foundation і адчынім там гэтую самую. Просто пакой, які там ёсць. Я зараз не пераблытаць. Направо. Крокі скончваюцца. У прынцыпе, самае галоўнае, што мы зрабілі, мы аддалі дысочак. Мы... Што мы можам яшчэ? Ну, давайте, карацей, гэта зраблю, таму што тут пакой проста не адчынены ёсць. Спецыяльныя ключы, які ў нас ёсць. Ключ ад падвала ён не падыдзе. Просто адчыняем. Дворык альбо туннель. Можна сабе крокаў яшчэ. Давайте крокаў заробім. Оп. Дадатковыя крокі, 15 крокаў. Ёсць. У прынцыпе, шансы падвышаюцца. Зараз мы можам сабе яшчэ і прайсці гэта. Тут не тое, каб шмат карыснага ў гэтым пакоі. Універсітэт Караріка. Ладно. Так, ісці ўніз альбо выйсці на вуліцу. Вось зараз самае складанае пытанне ўвогуле. Давайте уніз мы можам у падвале... мы можам выкапаць у падвале штуку. Але мы з вуліцы там можам прайсці ў той же самы пакой. Блин. 40 крокаў, давайте палічым. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Тут мы, магчыма, яшчэ крокаў атрымаем. 7, 8, 9, 10. Гэта мы в воркшопе робім запаливаючую штуку. Ідем назад. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. У нас нормально атрымліваецца. Ідем зараз на кухню, ідем до воркшопа. І мы тады адразу ўсё робім просто. Дарэчы, ключ у нас ёсць. Можем яшчэ тут зачыніць. Можа тут ежа будзе? Я не памятаю, каб ежа была ў куфарах шчыра. Ну, грошики хоць. Тут мы не прынеслі нічога, так? О, ежа, глядзіце, уся ежа.
Ух, вы паглядзіце. Не, ўсё, у нас крокаў хопіць з запасам. У нас тут уся ежа сабралася, якая толькі магчыма. З усяго маёнтку. Так, 66 крокаў у нас стала. Плюс мы яшчэ бананамі затарымся. Якія таксама даюць больш крокаў, чым звычайна, таму што у нас ёсць салонка. З'ядаем усе бананы. 85 крокаў, і мы спакойна ходзім па маёнтку далей. А увогуле нават не лічачы нічога. Так. Воркшоп. Робім нашу павелічальную школу нашая. Ты і ты. Вось. Непавелічальнае запальваючае шкло. Ёсць. Можам яшчэ нешта такое прыкалдоснае зрабіць. Рыдлёвачку, напрыклад. Супер рыдлёвачку. Давайте зробім супер рыдлёвачку. Яна можа рэдкія прадметы яшчэ пачаць даваць у месцах для раскопак. Ёсць. Што-небудзь яшчэ сумяшчаецца тут? Компас? Не. О! Гэтыя две штукі сумяшчаюцца. Давайте. Ніколі не было такого прадмета. Мне падаецца, гэта апошні ў нашым гэтым... А ты што такое нахрен? Трофей. Упакой з трофеямі дадана. Мы стварылі ўсе рэцэпты ў воркшопе. Добра, гэта апошні рэцэпт быў. Падвойвае колькасць золата, якое мы знаходзім. Ну, шчыра, золата ўсё менш і менш нас цікавіць, так-то глобальна. Яно не самая карысная рэч становіцца пад канец гульні. Чаго золата у нас дастаткова. Так. Крокаў. Мы можам яшчэ скарыстацца крокамі. Тут мы пакуль недалёка. Крокаў у нас зараз хапае. Можна за іх не клапаціцца, але мы можам яшчэ паспрабаваць вось тут пакой адчыніць. Гараж, даркрум і сховішча. Давайте перацягнем. Лабараторыя, сауна і адпачынак. Альбо дадатковыя крокі, альбо лабараторыя. Давайте крокі яшчэ. Няхай крокі будуць. Ну, плюс гем тут яшчэ выпаў. Гэта крокаў, каб нам ужо захадзіцца, калі я нават памылюся вельмі моцна, каб мы сёння нахадзіліся ўжо. Раптоўна абсалютна выпадковы забег, і мы шмат чаго атрымліваем з яго. Нормальна так прасунуліся. Пры гэтым я проста лянюся яшчэ пазлы вырашаць, якія там з мовай, напрыклад, звязаныя, альбо з гісторыяй, там, не ведаю. Я проста лянюся іх рабіць, зараз у меня ўжо галава перагружана гэтымі пазламі. Так, ідзем на вуліцу. З вуліцы мы можам трапіць у адну палову і ў другую палову так самага падвала. Я прапаную прайсці з гэтага боку, таму што мы можам зараз запаліць там свечкі гэтыя. Цікава будзе, калі свечкі патрэбна запаліць у пэўным парадку альбо нешта такое, калі яны самі па сабе пазл, а не проста сам факт з таго, што ты запаліш. Важны. Запалім у любым выпадку, чаму бы не, правильно? Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8. Опа. Ведаеце, што трэба было паглядзець, што гэтая штука робіць? Ну, па тыпу, што намалявана. Я нешта не заўважыў. А мы ўжо такі бачылі. Толькі не было... На коле было яшчэ. Давайте я зараблю. Скриншотик і ўниз пойдем. Куда ты ведешь? Где мы? Окей. Что тут у нас? Лог Формана. 15-й год. Гэта амаль 80 гадоў таму назад было зроблена. Як звычайна, я зачитаю на англійскай, потім сенс передам. After waiting the better part of 3 weeks for the equipment to be carefully hoisted down the cliffside, one piece at a time, the wait is finally over. Today we begin our formal foray into the mountain and begin excavation of the first tunnel, the first of many. To prevent future delays, Thomas Sinclair has generously volunteered to install a freight lift to facilitate both personal transport. However, after seeing his ornate designs, one can't help but feel the Baron's delicate taste might be better suited for the ballroom crowd. Regardless of the particulars, I'm sure my crew won't object to riding down to the tunnels in fashionable style. Ён нейкі ліфт прыгожа зрабіў. Ну я ведаю, пра які ліфт гаворка.
Гэта які звонку якраз таки. І мы адчынілі тут скарот. Яшчэ адзін скарот. Окей. Гэта я ведаю месца. Гэта мы ліфт зрабілі. І я тут уже даўно. Толькі шахі гэта не вырашае. Дзівосна. Окей. Тут же нічога нема, так? Завалены праход просто. Ну, гэта значна прасцей, чым я думаў. Ну, гэта не так цікава, карацей, як я думаў. Ну, адчынілі, окей. Я як бы тут уже і так мог хадзіць. Дарэчы, а што ў нас тут? У нас жа мапа была. Мапу, на жаль, я не буду зараз транслировать, бо я літаральна зазірнуць і пайсці далей, каб упэўніцца. Так, де яна была? Дзе мапа? Трэба, можа, важныя штукі, да якіх я вяртаюся шмат разоў, трэба раскласці па папках, а то ў мяне скриншотаў гэтых набралося просто процьма. Мапа падвалу. А вось яна, знайшоў. Там павінны быць катакомбы. Добра. Ну, катакомбы мы трапім праз катакомбы, хутчэй за ўсё, адчынім. Сюды яшчэ скарот будзе. Тым, як я зараз адрэгуляваў рэзервуар, па ідэі, я павінен мець магчымасць пераплыць проста на іншы бок. Калі я правільна ўсё зразумеў. Так, можна націснуць, і мы апынаемся у касцэнка. Там просто есть яшчэ адзін туннель под вадою. Я нават не... Блин, я реально, я тут яшчэ і плаваю. Цікава. А навошта рабіць дзеля гэтага было вось цэлую касцэну і яшчэ момант, калі я плыву? Можа, я нешта рабіць магу ў гэты момант? Пакуль я праплываю міма. Таму што там ёсць вось туннельчык, які я не магу вельмі трапіць. Ну, не вельмі проста. Апошняя штука. Давайте падвал зараз. У падвале можна нешта выкапаць. Там схаваны план ёсць нейкі. Адзначаны быў на мапе, і адзначаны ён вось у гэтым месцы. Опа, раскапаў. Lost and Found. 2 рэдкіх прадмета. Калі вы заходзіце ў яго, у гэты пакой, вы будете губляць адзін рандомны прадмет з вашага інвентара. Вось такі вось план. Даволі жорсткі, але пры гэтым 2 рэдкіх прадмета ўзамен. Разнастайнасць у гульню? Я думаю, так. Просто, ну, як бы, шчыра, гульня ўжо на гэтым этапе, вось так далёка ў ёй, яна хутчэй пра якраз такі хуценька нешта ты робіш і там вырашаеш. Дарэчы, я магу зараз разгарнуць яго так, каб потым перайсці. Я думаю, магу. Давайте я зараз разгарну вось так і просто абыйду з таго боку. Пагляджу. Альбо я там ужо быў, я не памятаю. Что ты робишь? Не-не-не, мне гэта не падыдзе. Мне патрэбна вярнуцца назад. Пачакайце-ка. Не, я выпадкова зрабіў так, як мне патрэбна. Мы прайшлі далей. А там увогуле пустая штука, так? Увогуле там пустая. Я раптоўна зрабіў сабе так, каб прайсці далей. Не вельмі наўмысна. Не... Натисну. Ага, зразумеў. Зараз поўны абарот патрэбна зрабіць. Каб я мог вярнуцца. Вось так. Ідзем. Гэта у нас на мапе, гэтае месца адзначана як на паўночны гэты самае. На паўночны да паўночнага рычага.
А што калі ён вядзе ў антычэмбер? Слухайце. Што гэта за бункер такі? Што? Месяц. І 8 дзвярэй. 8 дзвярэй, 7 лістоў. 8 штосьці... Зараз паведамленне самого маёнтка можа... Тут напісана, што? О, він не варэй. У нас ёсць мова. Слухайце. Раптоўна. Падабраліся. О, він не варэй. Зараз я вам нотатачкі уключу. Падабраўся, раптоўна. Кароче, вам закрываць не трэба. Ось нават ніжэй заўсёды пастаўлю, каб вам можа лепей катуся было бачна. Зараз. А він не варэй, я магу гэта перакласці. Где там моя? Это я не тое вам транслюю. Я там у іншай тыркаю ўсё. Ось гэта. Это ўсё так. А чаму вам не показываю? За халера. Я не разумею. Так. Назад верніся. Ёсць з'явілася. Так, о він не варэй. О він не варэй. Зараз мова. Гэта, як яна, эрайская. І мы можам... Ов. На. Ін. Ін гэта у нас... Я ведаю гэтае слово? Гэта хутчэй за ўсё напрамак. Толькі я не ведаю канкрэтна які. Ов ін у напрамку хутчэй за ўсё поўначы нешта такое. Нев. Арэй. Нев. Пачынаецца... Нев. Арэй. Будучае. На поўнач пачынаецца будучыня. На поўначы знаходзіцца будучыня. Адчыняем антычэмбер. Мы зараз пройдзем за гэтую самую. 46-й пакой? Я ўжо 46-й пакой. 46-й пакой. Людзі, 46-й... Блін, вы ж не бачыце. Халера. Вам касцэну не паказвае. Ну, я позна заўважыў. Карацей, там 46-й пакой. І ёсць 8 дзвярэй. А навошта яны? Яна кожная адзначана сваёй краінай. А гэта кожны кантынент. Але я не магу іх адчыніць. Каб адчыніць, я павінен яшчэ нешта зарабіць. Гэтыя 8 пакояў пакуль зачынены. Добра, вяртаемся, ідзем за 46-го пакою. І у нас ёсць гэтыя самыя. У нас ёсць ад яе... Давайте, можа, патыркуюся дзверы, на ўсялякі выпадак. Хутчэй за ўсё, гэтыя дзверы ўнізе, яны адчыняюцца яшчэ нейкім канцэптам. Я думаю, што 46-й пакой гэта не канец гульні. Але гэта прагрэс, гэта нарэшце прагрэс. Так, катусяк вырашыў зваліць просто. Давайте я вам гэтае самае. Выключу яго пакуль, потому што яго там няма ўсё роўна. Верну аватарку. Гэта 8, пра 8 гейтаў, я ўпэўнены, што гэта яно. Трэба перачытаць, што кажа маёнтак сам. Мы зараз гэта зробім, толькі я бягу ў 46-й пакой, пофіг на ўсё. Мне занадта цікава. Давай, пракручвайся хутчэй. Ідзем на вуліцу і поўнасцю... Мы, в прынцыпе, можам ісці не на вуліцу, можам праз Foundation прайсці. Так? Foundation дазволіць нам скараціць шлях вельмі моцна, так што праз Foundation ідзем. У нас ёсць праход. Так, гэта літаральна за адзін забег. Мы атрымалі сабе ключ ад падвала, збегалі ўніз у падвал, пааткрывалі. Мы, карацей, за гэты забег да халеры чаго зрабілі. Просто да халеры. Так, гэта туды, ось сюды.
Я не думаю, што гэта канец гульні, але гэта вельмі прасоўвае нас. Уявіць, што ён будзе пустым. Я не здзіўлюся, таму што можа быць сэнс траплення ў 46-й пакой, і гэта 8 брам унізе. Так, у гэтым напрамку. Так, ось сюди. Ідем далей. Налево. Обходим праз лево. Начинили проход тут. Заходим. 46-й покой. There was once a red prince who sat on a red throne. He had a red crown made of rubies and a red castle made of stone. The prince had a love for all things red. It's the only true color, the prince often said. He could not stand the sight of a canary or a crow. He could not stand the white of a swan in the snow. And he never looked up for fear of the view. He had heard that the sky was not a red hue. He didn't see the birds or the changing of the leaves. And he never saw the sights of life's many symphonies. He couldn't see beyond the red shade he was aware. He never caught a glimpse of the world I had to share. But one day the prince saw something new. And if you look closely, you might see it too. The skies parted and the clouds withdrew. The prince had a new favorite color. The color blue. Окей. Зараз я дам тлумачэнне для тых, хто не праходзіў гульню. Па-першае, у нас занадта шмат загадак яшчэ не вырашаных. Так? То бок гэта як бы канец гульні, але у нас хутчэй за ўсё будзе магчыма даследаваць яшчэ далей, таму што ёсць неразвязаныя загадкі. Але агульна я вам скажу наступнае. Гісторыя насамрэч, верш, гэты верш, гэта насамрэч вельмі важны верш. Гэта кніга, якую напісала яго маці пра маленькага чырвонага прынца, які любіў толькі чырвоны колер.
Яна напісала гэтую кнігу і яе яе рэдактар патрабаваў, каб яна змяніла канцоўку, бо яна занадта палітычная стала. Вось. Таму што чырвоны колер гэта вельмі палітычная штука, і гэта рэалісты ў гэтай краіне, па тыпу, вернай каралю. Якая справа? Тое, што у катсцэне гэтай паказвалася, як ён, маленькі прынц чырвоны, ён быў на баку рэалістаў і глядзеў толькі на рэалістаў. Ёй было шкада, што яе сын, яна не вельмі была задаволена, яна наадварот не рэаліст, так? А яе сын быў якраз такі на баку рэалістаў. Яна вельмі жадала паказаць яму іншы сусвет, што ён можа быць іншым. Вось, і пакуль ён хадзіў і даведаўся гісторыю сваёй сям'і, ён канец кнігі і іншая версія кнігі пра тое, што ён змяніў сваё меркаванне і што у яго з'явіўся новы любімы колер. Ён пачаў бачыць сусвет па-іншаму, колерам блакітным. Вось гэтым асноўны пасыл гульні, і гэтага Саймона, яго гісторыя завяршаецца. Але для мяне загадка, чаму так яшчэ шмат загадак у гэтай гульне. У нас серверная і протакол Black Bridge не адчыненыя. У нас маён не выстаўлены шахі. У нас не хапае чыпоў у сервернай. Што у нас яшчэ? У нас не разгадана мова, у нас не выкананы экзамен. Мы пабудавалі свой новы дом. Вось так называецца гэты маёнтак, які мы зараз пабудавалі. Вось. І мы так і не зайшлі ў гэты пакой, дарэчы. Мы зайшлі ў яго, але не зайшлі. Плюс унізе ёсць яшчэ 8 дзвярэй. Гульня яшчэ не скончылася. Але можна сказаць, што скончылася. Мы скончылі галоўную гісторыю. Але каб поўнасцю разабрацца з Маунт-Холлі, нам патрэбны яшчэ час. І шчыра, я стаміўся трохі. Я атрымаў задавальненне, і мне хутчэй за ўсё, калі я і вярнуся да яе, то пасля перапынку, калі я буду свежы і буду гатовы яшчэ паглыбіцца ў гару Холлі, я бы жадаў даведацца. Мне ёсць пытанні, на якіх няма адказаў, але ў той жа момант я шчаслівы, што гульня скончылася хаця бы на костцы. Таму я бы на гэтым моманце пакінуў гульню. Завернулі проста, не заходзілі. Так, мы так і не зайшлі. Хто корміць Фауста? Таксама вельмі важнае пытанне. Гэта не зацэнзураная канцоўка, так, гэта яна. І ту, якую паспрабавалі, паспыталі замяніць. Але нават з гэтым яна лічылася занадта палітычна. Дзіцячая кніга лічылася палітычна, а яна сапраўды была палітычная. Таму што там літаральна ў катсцэне было бачна, як ён стаіць ва ўсім чырвоным каля астатніх рэалістаў, і яна кажа пра тое, што жадала бы паказаць іншы свет свайму сыну, але ён адмаўляўся глядзець у яе бок, і там быў яшчэ момант, вось чырвоная гэтая вуліца, і толькі шалік блакітны маці атрымлівае. Бо гэта канфлікт паміж і маці знікла, альбо з'ехала. Мы, дарэчы, у сейфе яшчэ не ўсе ячэйкі адчынілі. Яна з'ехала ў нейкую іншую краіну, хутчэй за ўсё. У яго маці былі фальшывыя пашпарта, як мінімум 2. І пашпарта, што цікава, на гэтую ж краіну, што таксама цікава. Колькі гадоў яму было, калі яна напісала кнігу? Яна знікла пару гадоў таму, то бок яму было хутчэй за ўсё 11-12. Я здзіўлены, што яны не зрабілі галоўнага героя проста па тыпу 16-17гадовым, але я не думаю, што гэта таксама важна. Давайте на гэтым усё. Калі мы вернемся да Маунт-Холлі, то гэта тады, калі будзе жаданне разабрацца яшчэ далей. Калі вы жадаеце пабачыць працяг, вы можаце галасаваць і прасоўваць гэтую гульню. Я буду толькі шчаслівым, што мы яшчэ пройдзем далей, але я бы зараз ужо пераключыўся на штосьці іншае, як асноўную гульню. Тады ўсё яшчэ гісторыя не скончана. Усё яшчэ ёсць пазлы, ўсё яшчэ ёсць што вырашаць. Нататкі я нікуды не выдаляю, скріншоты я свае нікуды не выдаляю, таму думаю, мы зможам яшчэ прасунуцца і паспрабаваць яшчэ. Я чуў, што ў 46-м пакоі будзе нейкі чэк-ліст усіх спраў, якія можна тут зрабіць. Я думаю, так, але патрэбна да яго дайсці зноў. Патрэбна зрабіць забег, у якім мы дойдзем да 46-го пакоя і адчынім яго. 8 дзвярэй унізе пад маёнткам, яны не адчынены, і маёнтак нам сказаў, давайте я зараз не буду пераключацца, дарэчы, і проста пакажу вам зноў. Надпіс на гэтым самым. Гэта не тое.
Давайте я захоп картинку. Выява. І была ў мяне выява. Вось гэтая. Показаць вам. Што напісана. Калі мы палічым колькасць маленькіх брам, 8 дат адчыняць 8 сейфаў. У нас ёсць, і нам вядома, што у нас можа быць у 7 сейфах, ну, мы можам знайсці толькі 7 лістоў, 7 лістоў чырвоных лістоў. Это хутчэй за ўсё лісты канфлікт паміж у сям'і. Таму што адзіны чырвоны ліст, які мы знайшлі, ён казаў пра канфлікт і як гэта, канфлікты, карацей. Пра канфлікт сям'і паміж чырвоным і блакітным. Я думаю, ці не занадта рана для палітычных супярэчнасцяў. Я не ведаю, чаму абраны ўзрост 14 хлопчыку. Я не ведаю. Для мяне загадка, гэта трошкі гэта дзіўна, але як бы у астатнім усё складваецца. Ну, пытанне да распрацоўшчыкаў. Можа быць, узрост 14 штосьці значыць. Для таго, каб... Так, трэба другі раз туды патрапіць. Дарэчы, другі раз патрапіць не складана. Нам патрэбна ўсяго-то пайсці ўніз, уваход, які нам даступны адразу, прайсці ўвесь маёнтак наскрозь, у нас ёсць танэлі зараз, можам проста пракапаць шлях туды. І нам патрэбна адчыніць хоць адну браму, левую альбо правую, і мы спакойна заходзім туды. Ось. Ёсць цікавы факт пра антырэаліста. Самая папулярная песня ў Ірландыі ў дзень смерці Елізаветы II «Witch is Dead». Ну, у прынцыпе, чаму не? Ну, я згодна. Это, у прынцыпе, лагічна. Ірландыя шмат пакутавала ад Брытаніі. Да халеры. Іх лёгка зразумець. Я думаю, нам асабіста. Так, давайте захаваць і выйти. На сёння мы скончваем. Я вас буду перадаваць далей. У нас непоўныя 3 гадзіны. Звычайна мы засіджваемся яшчэ, але на сёння мы тады ўжо скончым, раз ужо у нас так атрымліваецца. І я гляджу, хто ў нас чым займаецца. 11-14 гадоў якраз той узрост, калі хлопчыкі пачынаюць цікавіцца палітыкай. І не халеры ў ёй не разбіраюцца ў гэты момант. Ну, праўда. Это праўда. Вось. Так. Ну, зноў жа, я разумею, камусьці раней, камусьці пазней. Я думаю, што калі б яму было па тыпу 16 у момант гэтай канфлікта з маці, я думаю, гэта было бы больш, літаральна некалькі гадоў наперад, і гэта было бы больш зразумела. Вось. Так, гляджу, хто чым займаецца. Я бачу Дзеда Максіма ў The Long Dark і Lil Зорку Overwatch. The Long Dark таксама павольна і праходжанне, таму я вас перадам у гэтым самым, перадам да Дзеда Максіма. Вам жадаю добрага дня, мы пабачымся з вами заўтра. Раз такая справа, раз у нас, я думаў перакладам заняцца, можа быць рэальна перакладам заўтра займуся, альбо я запушу Clair Obscur. Я яшчэ пакуль не вызначыў, хутчэй за ўсё я буду вырашаць гэта літаральна самай раніцы пад свой настрой. Там паглядзім. І тады заўтра у нас галасаванне скончваецца, і мы будзем вызначаць, хто ў нас на першым, хто ў нас, дарэчы, на першым месцы. Я з блюпрынцам настолькі ў мяне мозг загружаецца пазламі, што я перастаю сачыць за ўсім астатнім, і я, напрыклад, не паглядваю ў нашы спіс лідараў. А спіс лідараў у нас выглядае на пятніцу так. Broken Sword 1 на першым месцы 48-100, Unreal Tournament Cup 43-700. Калі ён пераможа, то пераможа адразу і гульня пасля яго. Вось. Цивілізацыя 4 41-500, Warcraft Adventures 40 000 і Devil May Cry 5 на 5-м месцы 31 000. Добра. Працэсію натыкалвалі адразу выйшла 2500, і яна яшчэ не выбралася на 5-ю пазіцыю, там яшчэ ёй трэба палезці. Вось, добранька. Добрага вам дня, вечара. Цудоўна. Мы, малайчынкі, мы як мінімум адолелі асноўную частку Blueprints. Я думаю, там ёсць яшчэ з чаго паглядзець. Перадаю вас далей, да Дзеда Максіма, і да пабачэння заўтра.